Вітаем, шановное гаспадарства, гэта студыя Белсат у Беларусі 13-я гадзіна і традыцыйна ўжо нядзельныя эфіры, якія сёння для вас правядуць у студыі мой калега Ярослав Стешык і Віталь Бабін. Працягваюцца пратэсты паслявыбарчыя. 205-й дзень пратэстаў у Беларусі супраць фальсіфікацыі выбараў, супраць міліцэйскага гвалту. Але пратэсты гэтыя, натуральна, перайшлі ў такую лакальную партызанскую фазу. Мы бачым сёння пратэсты, якія адбыліся цягам апошніх сотняў у такіх мікрараёнах, як Серабранка, Сухрава і іншых. Будзем сачыць, а таксама абавязкова гаспадарства будзем падводзіць вынікі гэтага тыдня, усе самыя апошнія навіны і самыя важныя тэмы. Толькі з намі заставайся, калі ласка. Ну а цяпер кароткі матэрыял пра тое, як адбываліся акцыі пратэсту апошнімі днямі ў Беларусі. Я Стешык, Сакавіка 2021 долучаюся до агульнанацыянальнага страйку і приймаю пагражаюся з усім ягоным патрабаваннем. Жыве Беларусь! Ну вось, гаспадарства, людзі выйшлі на свае вуліцы у сваіх раёнах, і не толькі ў Менску, мы ведаем, што ў іншых гарадах таксама, хаця, натуральна, не ў той колькасці, як гэта было яшчэ ў жніўні, у верасні. Ну, чаму гэта зразумела? Таму што адбываецца сапраўдны дзяржаўны тэрор, людзей саджаюць у турму без усялякага юрыдычнага абгрунтавання. І таксама не забываем пра тое, у якіх умовах працуюць зараз незалежныя журналісты ў Менску і агулам у Беларусі. Нашыя калегі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, журналістка і аператарка Белсату, яны былі асуджаныя на 2 гады пазбаўлення волі толькі за тое, што вялі стрым з плошчы пераменаў. Плося это гаспадарства 18 лютага. Суддзя Наталья Бугук прыслухалася да патрабаванняў дзяржаўнага абвінаваўцы. Гэта памочніца пракурора Аліна Касьянчык, якая патрабавала спраду 2 гады калоніі для нашых каляжанак. У тым ліку сённяшні эфір, конечно ж, прысвячаем салідарнасці з нашымі дзеўчынамі. Ну і гаспадарства, варта нагадваць, што фактычна кожны дзень у Беларусі адбываюцца судовыя расправы над праціўнікамі рэжыму Лукашэнкі, тыя, хто выражаў нязгоду, тыя, хто выходзіў на акцыі пратэсту, ну і, канешне ж, пад дзяржаўны тэрор, як адзначыў Ярослаў, трапляюць усе абсалютна катэгорыі грамадзянаў. Літаральна учора напярэдадні мелі месца затрымання пенсіянерак. Пра гэта, канешне, яшчэ пагаворым да дня роднай мовы. Вось такія захады ўладаў. У нас на сувязі наша журналістка Любоў Лунёва. Любоў, вітаю, калі ласка, табе слово, дзе знаходзішся, як сёння сітуацыя выглядае ў сталіцы? Вітаю, я знаходжуся ў раёне Камароўскага рынку і скажу, што у нас у сталіцы ўжо больш за 2 гадзіны ідзе такі моцны снег з такімі вялікімі сняжынкамі, і у такой сітуацыі вельмі смешна выглядаюць патрулі, а вельмі узмоцненае патруляванне. У дворах, у всіх мікрорайонах люди пишуть у чатах, що поглядите, один там, може, нехто у цивільним, 2 солдат, навіта військовці, хоча за все це солдати внутрішніх військів, яны ходять по дворах, там, де п'ятиповерховики, яны ходять уздовж плоту, яны вже зрозуміли, що люди роблять пробіжки уздовж плоту дитячих садків, там, ці школів, і ось вони займаються таким ось просуванням гэтых вулиць. Але, не глядячи на гэта, сёння раніцай маленький ланцужок людей, апранутых у белой куртке с червоными шариками, пробегся аккурат каля Риги торгового центру.
і гэта ўжо такі просто ўжо нягледзячы на тое, што там былі людзі, нават стаяў такі сіні сумнавядомы бусік, яны прабегліся, і гэта такая тактыка, трэба адмыслова прабегчыся такім ланцужком, каб людзі, якія там просто на вуліцы, якія ідуць у краму, зразумелі, што гэта менавіта акцыя салідарнасці. Людзі такім чынам нагадваюць, што нішто не забыта, і мы тут ёсць. А тым часам вось у Грушаўцы выйшлі людзі, каля сотні чалавек, яны скандавалі «Верым, можам, пераможам». Гэта адбывалася напярэдадні ўвечары, таму што вось тут і ў дваравых чатах людзі пішуць, што не варта выходзіць сярод белага дня, трэба выходзіць альбо рана, калі яшчэ сонца не зайшло, ці ўжо ўвечары, бо такім чынам лёгка нешта зладзіць, ну там прагучаць нейкія лозунгі, і каб хуценька можна было збегчы ў пад'езды па сваіх хатах. Нехта на машинах можа гэта рабіць. Чаму такая тактыка менавіта цяпер? Мы бачым, якая была зачыстка напярэдадні 11-га. Людзі пішуць, што калі цябе сёння затрымаюць, 28-е, ну адразу 15 сутак могуць дадаць яшчэ, каб чалавек акурат выйшаў ці 26-га, ці 27-га сакавіка. То бок усе разумеюць, што напярэдадні 25-га сакавіка будуць татальная зачыстка. Калі цяпер людзей выхоплівалі з пад'ездаў, нават урываліся ў кватэры, у каго быў раней хоць адзін пратакол па 23-34, то цяпер уже все разумеюць, як будуць улады гатовіцца, каб не дапусціць масавага выхаду на вуліцы ў дзень волі. Але я проста хачу параіць нашым гледачам паглядзець вось у гэтым тэлеграме спісы затрыманых Жодзіна, Крэсціна, і вельмі цікавая тэндэнцыя. Мы можам назіраць, што кожны дзень затрымліваюць не менш 20 чалавек, а бываюць некалі і больш, але паглядзіце на прозвішчы. Абсалютна штодня новыя і новыя прозвішчы. То бок вось тыя 23-34 дадаюцца новыя. Адзіночны пікет пішуць. Вот як мне з аператором написали, что мы увогуле у милиции там кричали, хотя это не первые журналисты, яким такое винувачение, фашисты, там каратели, парализовали новую фракцию целого управления Советского района. Разумеете, это такие речи, коли просто улады імкнуться зробити все, как мне збить эту хвалю, але мы бачим, что она абсолютно не збивается. Сёння ў Браўлянах таксама рано люди таксама выйшлі са сцягамі, з плакатамі, абазначылі сабе, што яны там таксама гатовыя у любы момант выйсці на вуліцу. Так што гэтыя ўсе працэсы, якія цяпер адбываюцца ў сталіцы прынамсі, сведчаць пра тое, што ўлады вельмі напалоханы тым, што народ абсалютна не здаецца. Вось і гэты патрулі, пра якія я цяпер кажу. Яны ж ходзяць у такое надвор'е і будуць хадзіць да вечара, напэўна. Можа, яшчэ вечарам будуць паляваць каля пад'ездаў і дзіцячых там нейкіх пляцовак. Наколькі я разумею, вось, Люба, вось гэтыя патрулі, якія ходзяць па дварах, з'явіліся не так давно, таму што апошнім часам мы не назіралі вось актыўнасці з боку сілавікоў, бо відавочна, што акцыі пратэсту перайшлі ў іншы фармат, аднак і затрыманні зараз маем, і вось у Маладзечна былі затрыманні за апошнія сотні. У Мінску таксама лакальныя вось акцыі, калі праходзяць таксама, як у выпадку з пенсіянеркамі. Ці азначае гэта магчыма, што улады ўсё ж такі рыхтуюцца да пратэснай вясны? Ну, конечно, все рыхтуюцца. Калі тут люди пишут, что мы мусим адзначыць дзень волі, ну так, а дзень волі гэта ж ведаеце, я колькі сабе памятаю, якая б не была акцыя, ці то чарнобыльскі шлях, ці то яшчэ нешта, але дзень волі ён заўсёды быў для ўладаў такім вот індыкатарам, калі сцягиваліся сюды ўсе сілы. Ну, я не ведаю, ці выйдуць людзі сёлета, таму што мы бачым, якая сітуацыя. Тут нічога ўжо цяпер немагчыма прадказаць. Але тое, што ўлады рыхтуюцца, калі вы бачылі, каб у нас у нядзелю хадзілі вайскоўцы па дварах, это ж увогуле некае ўжо вайсковае становішча. Таму я думаю, што гэта будзе ўзмацняцца. Чым бліжэй мы будзем набліжацца да гэтай даты, тым больш будзе вось такая пільная ўвага з боку гэтых так званых сілавых структураў.
Ну, мы бачили не толькі вайскоўцаў, ужо раней мы бачили і бронетэхніку на вуліцах Менску, і БТР, і БМП, да чаго толькі не даходзіла, і стралялі па наших журналістах. Так, пластикамі і гумавымі кулямі. Усё гэта, Любоў, я думаю, таксама памятаеш вельмі добра. Ну, вось я б хацеў спытаць, людзі, якіх можна назваць апалітычнымі, людзі, якія займаюцца сваімі справамі, якія настроі сярод людзей, якія не далучаюцца да гэтых пратэстаў, ці адчуваюць яны, што штосьці ідзе не так навокал? Ведаеце, што такое палітычныя людзі? Вось калі нас затрымлівалі з аператарам за тое, што мы рабілі апытанку, а гэта адбывалася каля філармоніі, дзе людзей увогуле не шмат, звычайна. Тым больш гэта было збоку, дзе бульвар Гулявіна. І вось мяне што ўразіла ўвогуле, больш за ўсё мяне ўразіла тое, што да нас падышлі там двое, нібыта ў цывільным, там з нейкімі там відэарэгістрацыямі там на вопратцы. Але ішла некая бабуля, вела унучку ў музычную школу, ішоў нейкі так само мужчына сталага веку. Шлі людзі, які абсалютна вот просто па сваіх справах. Я чакала такой рэакцыі. Яны так кінуліся нас бараніць. У мяне ў руках быў мікрафон, у аператара камера, натуральна, і яны пачалі крычаць фашысты, вот опять мы кричали фашысты. Как вас там уже сбыло с нашей земли? Чего вы сюда понаехали? Да як же вы уже все стали? Да что это такое? Одна женщина схватила меня за руку и кажет, позже я вас ховаю себе дома. А ну пошли на этих милициянтов, те на вас попятились. И тогда уже им на допомогу еще трое выбегли из Тахапуса и почали кричать, граждане, расходитесь, граждане, вот сейчас тоже туда пойдете. А люди просто с такими проклёнами, мы уже пришли в этот бус, люди еще бегли и кричали. Разумеете, ну ніколи ж не було раніше такої реакції. Ось вам аполітичні люди, які нібито не ходять там на які акції, що у людей вже накипело. Нема сьогодні в Менську сім'ї, де не сидів ці зяті, ці син, ці внучка, ті ж там навіть дідуля. І тому аполітичним заставатися, це так можна сказати, що політично. Насамрэч, це тяжко себе сказати, що я політичний, не цікавлюся і імкнуся про це не думати. Хочеш, не хочеш, а будеш думати, бо це все на твоїх очах відбувається. Ось така ситуація. Сапраўды атрымліваецца, што не рабі, а ўсё роўна палітыкай ты мусіш займацца так ці іначай з таго ці іншага боку, таму што ігнараванне грамадскага жыцця значнай часткай насельніцтва прывяло да таго, што цяпер гэтае грамадскае жыццё выглядае канчаткова ў выглядзе дыктатуры і тэрору. На жаль, такая сітуацыя. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з раёну Камароўскага рынку ў Менску была Любоў Лунёва. Дзякуй, Люба. Таксама гаспадарства, як мы ўжо адзначалі, што плануецца гарачая весна, да якой рыхтуюцца не толькі пратэстоўцы, але і ўлады. У тэлеграм-каналах з'явілася анонс наступнай веснавой акцыі пасля досыць доўгага зімовага перапынку. Акцыя мусіць адбыцца ў бліжэйшую нядзелю, 7 сакавіка. Ці варта пратэставаць, ці варта рыхтавацца да гэтай акцыі, а таксама ейная стаўленне жыхароў сталіцы да такога пратэсту вашай увазе ўжо зараз? Так, конечно, падтрымліваю, таму што нам трэба будаваць новую Беларусь, дэмакратычную, таму што тое беззаконне, якое зараз адбываецца, гэта нельга трываць моўчкі. Я не уверена, что помогут мирные акции. За полгода они принесли только горе и страдания людям. Санкции, вот это пшик вообще, то, что какие санкции в Европе сейчас, это просто смеху варто. И, я даже не знаю. У меня вся надежда на Игоря Макарова. Латушка молодец, слов нету. Сама Светлана молодец, да? Но вокруг нее скопилось какое-то количество каких-то непонятных темных личностей. И вот я так поняла, что до нее очень сложно достучаться. Давайте не будем. Нет, наверное, я не отвечу на этот вопрос. У нас за свободу слова не очень приветствуецца. Акцыі патрэбны, але патрэбна мяняць фармат гэтых акцый, таму што вельмі высокая рызыка для людзей, якія выходзяць на гэтыя акцыі, таму што з 1 сакавіка мяняецца заканадаўства і таму што зараз ёсць інфармацыя аб тым, што яно і далей будзе больш жорсткім, уводзіцца ўжо крымінальная адказнасць, калі там некалькі раз пападаўся па 23-34, здаецца, гэта
гэты артыкул. Вось таму так, трэба, так, падтрымліваю, але патрэбныя нейкія новыя трыггеры, нейкія новыя нагоды. Это полностью бред. По итогу, все возвращается на круги своя, как бы до этого не было. Конечно, поддерживаю, потому что, хотя она уже, скорее всего, не так будет сильна, как те были акции, которые были до этого. Но и я хочу, конечно, поддержать, чтобы в стране что-то поменялось, чтобы рабочих тоже уважали. Не то, что там кто-то получает большие деньги, а рабочие должны жить за маленькие деньги на каких-то маленьких предприятиях или даже на больших предприятиях. Бачачи, що роблять наші влади, що повишають податки, що повишаються ціни на все. Ось, я так думаю, що пора вже прочнутися. Ось раз почалася весна. И я маю так, что треба вийти. Это провокационные вопросы, на такие вопросы я отвечать не буду. Потом еще сидеть много долго, нет, спасибо. Ну, шановне господарство, такое меркаванне жыхароў сталіцы. Мы кожны дзень практычна робім апытанні беларусаў на тыя ці іншыя важныя для нас тэмы. Ну і по-рознаму бывае, але вось бачыце, сёння атрымалася так, што жанчыны больш актыўныя, больш свабодна, смела выказваюць сваю думку. Ну, але так ці іначай большасць людзей кажа, што варта ўсё ж такі абуджацца і нешта з гэтым рабіць. Наколькі народ Беларусі гатовы да абуджэння, распытаем ужо зараз. З намі на сувязі дарадца Светлана Ціхановская, Александр Добровольскі. Спадар Александр, добрый дзень. Добрый день. Як рыхтуецеся, ці рыхтуецца каманда Светланы Ціхановскай да вось акцыі, анансаванай у тэлеграм-каналах 7 сакавіка? Так, мы абмяркоўваем і фармат, і тое, як можна было б пазбегнуць такіх непатрэбных рэчаў, думаем пра бяспеку людзей. Пакуль пра фармат яшчэ рашэння няма, але кампанія ўжо ідзе інфармацыйная. Ну а як, напэўна, вы пачулі вось жаданне Мінчукоў таксама змяніць фармат такіх акцыяў? Ці наспела змена гэтага фармату неабходнай? І ці не падаецца вам, што нават змена фармата наўрад ці можа паўплываць на ход падзеяў, бо сапраўды грамадства вельмі запужанае. Зараз амаль кожны дзень па некалькі судовых працэсаў праходзіць у Беларусі, разгляд крымінальных справаў. Людзям даюць максімальна магчымыя тэрміны зняволення. Я упэўнены, што фармат павінен быць эфектыўным, каб паказаць, што людзі патрабуюць пераменаў, людзі патрабуюць новых выбараў, і фармат павінен быць максімальна бяспечным, і над гэтым думаем, абмяркоўваем. Вельмі добры фармат быў зададзены на 100-годдзе заснавання Беларускай Народнай Рэспублікі, калі гэта быў вялікі канцэрт, вялікая акцыя, яна была дазволеная, і ўсё паказала, што ад гэтага ніхто не пацярпеў, наадварот, гэта было свята. Мы думаем таксама і пра гэта, і ведаем, што палітычныя партыі будуць падаваць заяўку на, каб гэта ўсё было афіцыйна. Думаю, што Лукашенко пабаіцца дазволіць, не хопіць яго у самаўпэўненасці. Ну, а як яно будзе, будзем глядзець. Спадар Александр, але хацелася б яшчэ абмеркаваць такую рэч, звязаную з уздзеяннем на сілавікоў, якія парушаюць закон, якія ўдзельнічаюць у гэтых рэпрэсіях, тым ліку з асаблівай жорсткасцю. Вядома, што ў Вільні неўзабаве можа запрацаваць каардынацыйны цэнтр у справе універсальнай юрысдыкцыі адносна Беларусі. Вось мы ведаем, што каманда Светланы Ціхановскай, вы таксама працуе над гэтай справай, над тым, каб запрацаваў гэты каардынацыйны цэнтр у справе універсальнай юрысдыкцыі. Ці не маглі б вы распавесці нашым гледачам падрабязней, што гэта значыць, як гэта працуе і які гэта вынік можа даць? Ну, па-першае, універсальная юрысдыкцыя – гэта магчымасць правесці расследаванне і прыцягнуць да адказнасці тых, хто ажыццяўляў катаванні і нават забойствы людзей, калі людзі не могуць знайсці справядлівасці ў сваёй краіне.
у нашай краіне, у Беларусі, на жаль, справядлівасці няма, ёсць беззаконне зараз. І таму ёсць магчымасць, і гэта ёсць канвенцыя супраць катаванняў міжнародная, якую ратыфікавала Рэспубліка Беларусь у свой час. Ёсць магчымасць узбудзіць крымінальныя расследаванні ў іншых краінах, куды трапілі грамадзяне Беларусі ў якасці уцекачоў ці проста па гуманітарных візах. І вынікам гэтага павінны быць суды пажадана ў Беларусі, і я думаю, што яны будуць абавязкова ў Беларусі. Але пакуль гэта немагчыма дамагчыся у бліжэйшыя месяцы, тут думаю, што гэта будзе нелёгка, то можна праводзіць расследаванні і нават суды ў іншых краінах. А калі будуць падазраваныя, а такія падазраваныя ўжо ёсць, можна паглядзець адзіную кнігу рэгістрацыі злачынстваў, і там ужо ёсць дадзеныя падазраваныя, правереныя арганізацыяй «Байпол», то гэтыя падазраваныя могуць быць аб'яўлены ў крымінальны вышук па лініі Інтэрпола, і спадар Мікалай Карпенкоў, які вельмі шмат зрабіў для таго, каб ажыццяўляць катаванні людзей, ужо ёсць такім падазраваным, які хутчэй за ўсё ў бліжэйшы час будзе аб'яўлены. Вышук таксама некаторыя будуць кіраўнікі управлення ўнутраных спраў у розных гарадах, я пра гэта ведаю. І вось у гэтым сэнс універсальнай юрысдыкцыі. Што да арганізацыі, якая ствараецца ў Вільні, так ужо прынята рашэнне, каб каардынацыйны цэнтр, які мог каардынаваць працу усіх людзей, якія хочуць, каб дапамагчы людзям знайсці справядлівасць, працаваў. Ужо прынята рашэнне пра заснаванне яго, і ён будзе заснаваны ў Вільні ў бліжэйшы час, і зараз ўжо вядуцца пошукі людзей, якія маглі б там працаваць. Гэта дапаможа каардынаваць дзейнасць і перадаваць досвед літоўскіх праваахоўных органаў для тых людзей, якія будуць гэтым займацца ў іншых краінах. Я нагадаю нашим глядачам, што ініцыятыва «Байпол», якая ўдзельнічае у зборы і спраўджанні сведчанняў пра катаванні і іншыя злачынствы з боку міліцыянтаў, з боку КДБ, спецназу. Ініцыятыва «Байпол», яна заснаваная былымі беларускімі міліцыянтамі, пракурорамі і іншымі працаўнікамі праваахоўных структур, якія перайшлі на бок народу і не хочуць удзельнічаць у гэтых злачынствах, а хочуць, наадварот, дапамагчы людзям, каб гэта ўсё беззаконне найхутчэй скончылася. І вось у мяне такое пытанне: досвед беларускіх праваахоўнікаў, якія перайшлі з гэтай сістэмы, наколькі ён важны будзе у стварэнні гэтага каардынацыйнага цэнтру, і ці трэба, каб яшчэ больш людзей з таго боку, можа, з нейкімі сведчаннямі далучылася да гэтай справы? Безумоўна, трэба, каб далучаліся да гэтай справы людзі, якія маюць доказы і хацелі б дапамагчы справядлівасці. А досвед арганізацыі «Байпол» вельмі важны, таму што следчыя ў Літве, яны расследуюць гэтыя падзеі і хочуць мець доказы таго, што гэта проста не такое выпадковае штосьці, што адзін чалавек перавысіў свае паўнамоцтвы, кагосьці пабіў, а што гэта зараз сістэма ў Беларусі. Ну і гледзячы на гэтыя кадры, якія вы паказваеце, гэта відавочна, але гэта павінна быць зафіксавана так, каб у працэсуальных дакументах гэта было ўсё даказана. І «Байпол» вельмі моцна гэтым дапамагае. Ён памагае людзям збіраць доказы, афармляць іх належным чынам, кансультуе, як трэба, просто што трэба ўзгадаць, якія дакументы трэба знайсці і гэтак далей. Так што я спадзяюся, што гэтая праца будзе вельмі паспяховай у бліжэйшы час. Што датычыць універсальнай юрысдыкцыі, то найбольш вядомым прыкладам у гэтай справе з'яўляецца справа Максіма Харошына. Я нагадаю, што гэта ўладальнік кветкавай крамы ў Менску, які быў жорстка затрыманы і збіты праваахоўнікамі 13 кастрычніка летась. У выніку Максім трапіў у
шпіталь, аднак зазнаў вялізныя праблемы са здароўем, а разам з тым вырасла і салідарнасць, бо мы бачылі, якая вялікая колькасць людзей выбудоўвалася ў чэргі да гэтай кветкавай крамы, каб купіць кветкі. Зараз Максім знаходзіцца ў Літве, і акурат такі ягоная справа будзе, так скажем, судова расследавана ў Літве па гэтай справе. Пакуль няма ніякіх падрабязнасцяў, магчыма, спадар Александр, вы нешта можете сказаць, на якім этапе зараз знаходзіцца справа Максима Харошина? Ну, уже 7 человек выступили свидками, были признаны потерпелыми. Это люди, которые в Беларуси подвергнулись катаванням. Первый из этих людей был Максим. Я не могу раскрывать дадзеныя, тем больше я их и не ведаю, потому что следчая группа працуе. Але можно поглядеть на сайте ЕКРП адзінай кнігі рэгістрацыі злачынстваў, і там можна знайсці, я думаю, некаторыя падрабязнасці. Разом з тым, улады намагаюцца зрабіць яшчэ больш жорсткімі пакаранні за ўдзел у пратэстах. Прынамсі, з 1 сакавіка уступаюць у сілу змены ў адміністрацыйны кодэкс, і ў тым ліку ёсць верагоднасць увядзення крымінальнай адказнасці за паўторны ўдзел у мірных пратэстах. Што думаюць пра гэта мінчукі? Давайте ўжо паслухаем цяпер, а са спадаром Александром Добравольскім, дарадцам Святланы Ціхановскай мы яшчэ пагаворым. Папрашу спадара Александра пачакаць і паслухаць адказ жыхароў Менску на гэтае меркаванне адносна ўвядзення крымінальнай адказнасці за паўторны удзел у акциях протесту. Я только... Это абсурд. Если можно сбить волну тем, что людей бьют, людей, если они так считают, что можно сбить волну тем, что людей бьют, людей садят на невыносимые сроки, дают не штрафы ужасные, это невозможно, потому что то, что есть в душе и в сердцах, никогда телесно, физически не уничтожишь. Я не думаю, что это поможет сбить протестную волну, но это неплохая попытка. Я иду на такие меры, потому что считаю, что уголовная ответственность может как-то повлиять на это. Ну, людей ничего не остановит, мне кажется, потому что если люди хотят выразить свое мнение, они будут выражать вне зависимости от того, будет уголовная ответственность за это, не будет, жестче, не жестче. Ну, как бы, если люди хотят, то они будут продолжать. Возможно, даже еще, сильнее людям, так сказать, стимул, чтобы выходить. То кого-то друга посадили, кого-то там ребенка, и все, люди сильнее повыходят. Протестующие люди — это не те люди, которым так, как их представляет власть, там, СМИ, например. Мы прекрасно понимаем, что это мирные люди, которые будут искать другие способы, чтобы показать свое отношение к ситуации и выразить свое мнение. Я думаю, что даже если внешне они смогут как-то что-то сбить, внутри все понимают, что это все просто большая обманка, и кто действительно сидит там во власти. Гэта былі меркаванні жыхароў сталіцы наконт таго, што адміністрацыя Александра Лукашэнкі і іншыя верныя яму чыноўнікі рыхтуюць змены ў крымінальным кодексе для таго, каб увесці крымінальную адказнасць за паўторны выхад на вуліцу, за тое, што людзі просто выходзяць мірна выказваць сваё меркаванне. Увогуле, незалежна ад таго, што яны робяць, вось такую крымінальную адказнасць збіраюцца зрабіць улады. Спадар Александр, што вы думаеце наконт гэтых магчымых узмацненняў рэпрэсіяў? Ну, відавочна, што яны хочуць узаконіць беззаконне сваё. І гэта ўсе разумеюць, нікога не падманеш. Самае галоўнае, што баяцца не людзі, а баяцца гэтыя чыноўнікі Лукашенка, якія абараняюць не закон, якія абараняюць не людзей, якія абараняюць сваю ўладу, ад якой, прайграўшы выбары, не хочуць адысці і трымаюцца пасінеўшымі пальцамі. Таму я ўпэўнены, што павагі няма да Лукашэнкі ўжо, павагі няма да гэтых чыноўнікаў, і таму не можа трымацца такая ўлада, якую не паважаюць. Яе да ненавісці можна давесці гэтыя пачуцці ў адносінах да гэтай улады, але павагу і любоў дубінкамі не знойдзеш. І таму я думаю, што няма ніякіх перспектыў, гэта толькі пытанне часу.
А тое, што людзі ўжо ніяк не ўспрымаюць Лукашэнку і яго зграю гэту, якая займаецца катаваннямі, як тую сілу, якой можна падпарадкавацца, гэта ўсім відавочна. Ці ёсць, спадар Александр, хоць нейкія іншыя рычагі ўздзеяння на грамадства з боку ўладаў Беларусі, апрача вось таго дзяржаўнага тэрору, які мы назіраем усе гэтыя месяцы? Ці ўвогуле нешта ёсць і ці ёсць нейкі ратунак для ўладаў у данай сітуацыі? Ёсць рычагі, зразумела, і ратунак ёсць. І калі мы паглядзім на сітуацыю, напрыклад, звонку, то відавочна, што Беларусь знаходзіцца ў вострым палітычным крызісе, які зараз перарастае ў эканамічны і гуманітарны, таму што дзяржава не забяспечвае бяспеку для сваіх грамадзян. І выйсці ёсць і паратунак. Трэба правесці перамовы і новыя выбары. Тады знікнуць усе прычыны для гэтага крызісу, і гэта ў агульных інтарэсах. Таму што крызіс у дзяржаве – гэта тое, што не падабаецца нікому, ні прыхільнікам Лукашэнкі, ні праціўнікам Лукашэнкі. І гэты крызіс выкліканы толькі адной прычынай. Людзі патрабуюць, каб былі новыя выбары і яны былі справядлівымі. Яны хочуць абраць таго кіраўніка дзяржавы, якому яны давяраюць. І ніякі іншы варыянт не падыдзе для людзей. Таму вось вельмі просты рычаг спыніць гэта ўсё бессэнсоўнае, эту барацьбу з народам, правесці перамовы, правесці новыя выбары, і кожнаму, хто не парушаў закон шляхам цяжкіх злачынстваў, знойдзецца месца ў нармальным жыцці. А тым, хто ажыццяўляў катаванні, знойдзецца месца ў папраўчых установах. Ну, спадар Александр Добравольскі, гэта прадстаўнік Святланы Ціхановскай, дарадца, я нагадваю нашым гледачам. А таксама я нагадаю, што Координаційная рада транзиту ўлады, власна, зараз мы бачым на сваіх экранах кадры з таго дня, калі яна з'явілася. Координаційная рада транзиту ўлады якраз і з'явілася для таго, каб правесці перамовы, мірныя перамовы з рэжымам Александра Лукашэнкі, каб знайсці выйсце ў сітуацыі, калі выборы відавочна сфальсіфікаваныя, грамадства супраць гэтай фальсіфікацыі і грамадства супраць гэтага міліцэйскага тэрору. Ну, на жаль, сітуацыя такая, што цяпер Координаційная рада альбо за мяжой, альбо за кратамі. Як у гэтай сітуацыі увогуле можна дзейнічаць палітычнымі метадамі, на вашу думку? Дзейнічаць можна заўсёды. Справа ў тым, што трыманнем сяброў Координаційнай рады і наогул палітзняволенымі вырашыць пытанне нельга, таму што абсалютная большасць патрабуе перамен. І большасць не пасадзіш ні ў якую турму і не арыштуеш. І абсалютная меншасць яшчэ там пабойваецца гэтых перамен і штосьці там думае, што можна захаваць. Але захаваць ужо нічога не атрымаецца. Вярнуцца ў 2019 год немагчыма па вельмі простых зразумелых прычынах. А тое, што адбываецца сёння, гэта напружвае кожнага жыхара. Калі ты, які б ты не меў палітычныя погляды, ты можаш выйсці ў краму і не вярнуцца. Ось зараз паказваюць Максіма Харошына, і такое можа адбыцца з кожным, і кожны гэта разумее. Таму толькі ў будучым... Гэта і адбываецца, спадар Александр, гэта і адбываецца. Назіраем такія факты ўжо вельмі доўга. Хацеў бы у вас таксама запытацца наконт планаў Святланы Ціхановскай, міжнародныя нейкія сустрэчы, паездкі. Ведаю, што Скандынавія зараз была ў планах кандыдаткі на выборах 2020 года. Можа, вы распавядзіце падрабязней, якія вынікі апошніх сустрэчаў, што плануецца і якія чаканні ў першую чаргу? Ну, самае галоўнае ў міжнароднай дзейнасці – гэта інфармацыя пра сітуацыю ў Беларусі і дамоўленасці, каб дапамагчы грамадзянам Беларусі, якія змагаюцца за будучыню сваёй краіны. І забяспечыць, калі будзе пераходны перыяд, новыя выбары, эканамічную стабільнасць. Таксама пра прышчэпкі ад каранавіруса вядзецца размова і шукаюцца магчымасці, каб людзі маглі прышчапіцца, бо вельмі мала магчымасцяў зараз у Беларусі. Ну і шмат іншых пытанняў, якія
тычыцца інтарэсаў грамадзян Рэспублікі Беларусь, абмяркоўваецца. Зараз будзе візіт у Фінляндыю, пасля ў Брюссель, пасля ў Швейцарыю. І у Швейцарыі таксама будуць абмяркоўвацца пытанні актываў магчымых тых людзей, якія выводзяць грошы з Беларусі, якія займаюцца сваім бізнесам насуперак інтарэсам дзяржавы. І, магчыма, гэта будуць і санкцыі супраць такіх людзей. То бок, я так разумею, рыхтуецца пэўны удар па алігархах Лукашэнкі, прынамсі па іх замежных актывах. Так. Я нагадаю нашим глядачам, что с 1 по 4 сакавіка Святлана Тихановская ажыццяўляе визит у Фінляндию и сустрэнецца с финским президентом, премьер-министром, кіраўніком Міністэрства замежных справаў, прадстаўнікамі ураду, парламенту и агулам фінскай улады. І нагадаю, што ад самага пачатку не толькі краіны Балтыі, але і іншыя краіны скандынаўскія выказвалі падтрымку беларускаму народу у змаганні за дэмакратыю. І тым ліку міністр замежных справаў у Фінляндыі сустракаўся са Святланай Тихановскай у Вільні. І Белсат будзе працягваць сачыць за міжнароднымі паездкамі Святланы Тихановскай, якую у Еўразвязі і ў Паўночнай Амерыцы лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народа. Ну, як слушна заўважыў гаспадар Александра, паездкі, канешне, плённыя, і яны так ці інакш уплываюць на міжнародную павестку і ўздзеянне на рэжым Александра Лукашэнка. Нагадаю, што Александр Добравольскі, дорадца Святланы Тихановскай, быў з намі на відэасувязі. Ну, а мы, спадарства, працягваем наш сённяшні нядзельны традыцыйны ўжо эфір. 205-й дзень пратэстаў працягваецца ў Беларусі. І забастоўкі, і мы вяртаемся у Салігорск, і шахцёр беларускалю Юрый Корзун. Памятаеце, напэўна, гэтага чалавека, які прыкаваў сабе кайданкамі і ўжо за сваю грамадзянскую пазіцыю, за патрабаванне правядзення новых выбараў і спынення гвалту ў краіне. Ён адседзеў 60 сотняў запар, а зараз апошнія 15 сотняў ён адседзеў у ізалятары Любаньскага раёну. Дарэчы, атрымаў галадаванне нейкі час. Ужо зараз сведчанне Юрыя Корзуна вашай увазе. Я часто бегаю, я люблю спорт. И когда в сети анонсировали, что будет пробежка осуществляться в поддержку репрессированных спортсменов, я со своими товарищами решил тоже поучаствовать в этой пробежке. Вот. Это был лесной массив. Мы пробежались, записали видео, на котором просто заявили, что мы солидарны с репрессированными спортсменами Беларуси. Все, это и послужило для них, это послужило сигналом, что если кто-то с кем-то солидарен, а тем более с репрессированными белорусами, значит, эти люди однозначно против действующей власти. Просто насильственно вытянули из машины, повалили лицом снег, заломали руки. Ну, уже ничего не оставалось, как следовать с этими товарищами, не товарищами, их автомобиль, и они меня отвезли в РОВД. После того, как суд вынес решение о административном наказании, 15 суток меня отвезли в Любанское ИВС города Любаня. Вот. Камера 4-местная. В камере находились административно задержанные. Постоянно камера была заполнена. Это были люди с Любанского района, административно задержанные за какие-то там правонарушения. Ну, кто за пьянки, кто за скандалы, кто за прочее. Находиться в камере было сложно, потому что я сам не курю. Люди, которые там находились, они постоянно курили. Мне было очень тяжело, нечем было дышать. Камера маленькая.
окна все законопачены, заклеены пленкой для того, чтобы не было такого там сквозняка, потому что рамы очень плохие, очень холодно было. В камере была температура 10 градусов, не больше, может 12 от сил, потому что постоянно были ледяные руки, ноги, приходилось все это регулярно растирать, не спасала никакая одежда. Батареи были холодные. На вопрос, почему так происходит, ответ был один: потерпите. Все. Вот было тяжело. Поэтому, наверное, именно по этой причине я и решил на восьмые сутки прервать голодовку и начинать из нее выходить, потому что вот в таких условиях голодать просто невозможно. Но летом я хочу вернуться на работу, в свое рабочее место. Я в этом уверен практически на 99%, что к лету Лукашенко уйдет с поста президента. И я смогу вернуться на работу и работать на благо своей страны, на благо своей семьи, там, где я работаю. Гадаю, гэта быў Юрый Корзун, нязломны шахцёр з Салігорскага Беларускалію. Тым часам не толькі рабочыя, аднак і футбольныя фанаты далучаюцца да страйку, да байкоту далучыліся таксама фанаты Віцебску і Салігорскага шахцёра. Вот бачыце, які пратэсны горад Салігорскі, сам Ярослав, які родам адтуль, можа гэта пацвердзіць. У страйку ўжо бяруць удзел 7 фанацкіх рухаў. Матч за суперкубак Беларусі паміж Батэй і Шахцёрам адбудзецца без фанацкага падтрымання, бо гульні байкатуюць ультрас абедзвюх камандаў. Ці варта падтрымліваць сваю каманду, ці варта ўсё ж такі далучацца да страйку? Заклікаю гаспадарства выказаць сваё меркаванне, дасылаць свае паведамленні нам у вайбер-чат па нумару, які перыядычна будзе з'яўляцца на вашых экранах і маніторах, а таксама на наш рэдакцыйны нумар. Калі ласка, мы чакаем вашых смс-паведамленняў, будзем іх па магчымасці зачытваць у нашым эфіры. Што датычыцца страйкаў, у гэтую пятніцу і суботу яшчэ 3 чалавекі далучыліся да страйку на Новаполацкім нафтане, нафтаперапрацоўчым заводзе. Гэта лабарант хімічнага аналізу Ксенія Садоўская, машыніст тэхналагічных помпаў Александр Ляшкоў і машыніст кампрэсарных установак Андрей Куц. Даму ім слова. Я, Куц Андрей Геннадьевич, работаю на ОНАФТАН, машинистом компрессорных установок, установка УЗК. Стаж работы на предприятии более 10 лет. С 26 февраля 2021 года присоединяюсь к общенациональной стачке и поддерживаю требования, а также выдвигаю локальные требования: прекратить давление и преследование моих товарищей, членов независимого профсоюза, работников с активной гражданской позицией, прекратить издевательство над людьми, их взглядами и убеждениями. Я свой выбор сделал. Жили Беларусь! Я, Садовская Ксения Александровна, лаборант химического анализа 4-го разряда на ОАО «Нафтан», лаборатория по контролю производства масел, битумов и серной кислоты. Стаж работы на предприятии почти 8 лет. С 27 февраля 2021 года присоединяюсь к общенациональной стачке и поддерживаю требования. Я устала бояться и хочу жить в согласии со своей совестью, поэтому я делаю такой выбор. Я, Ляшков Александр Сергеевич, 1982 году народження. Працую на нафтане УЗК, машиністам тэхналагічных помпаў. До гэтага часу працаваў 12 гадоў на базе абсталявання кіроўцам пагрузчыка. Агульны стаж на прадпрыемстве 14 гадоў. На УЗК працуюць годныя, ініцыятыўныя і высокакваліфікаваныя людзі, якіх пераследуюць і зневажаюць за іх актыўную грамадзянскую пазіцыю і за іхнія погляды. Немагчыма болей трываць гэтае беззаконне. З гэтай прычыны я з 1 сакавіка 2021 году далучаюся да агульнанацыянальнага страйку і прыймаю і пагаджаюся з усімі ягонымі патрабаваннямі. Жыве Беларусь! Вельмі смелы на гэтыя часы
учинок, тому что не забываем спадарства, справа не только в тем, что люди идут на страйк и могут позбавиться працы, але могуць таксама трапіць і пад арышт просто за запіс гэтага відэа. Вось такія часы надышлі, што цяпер бел-чырвона-белы сцяг, герб пагоня, якія былі дзяржаўнымі сімваламі Беларусі ад 91-го года, цяпер нават караюць за тое, што людзі трымаюць іх дома. Такія часы прыйшлі. Ну так, ёсць суды нават за размяшчэнне бел-чырвона-белай сімволікі на балконах. І, да прыкладу, журналіста Сергея Мураўскага такім чынам пакаралі адміністратыўным арыштам. І, што цікава, за пікет на 16-м паверсе. Ведаем, што улады ажыццяўляюць фактычна дзяржаўны тэрор нават у кватэрах беларусаў, калі ўрываюцца у дамы, у кватэры і патрабуюць зняць сімволіку, а то і адразу складаюць пратакол, адвозяць у суд, на сотні, кідаюць у ізалятары. Аднак ёсць спадарства нязломны чалавек, ён жыве ў Полацкім раёне, гэта вёска Алёшча, Анатоля Каханчыка, якому 61 год, ужо саджалі на сотні, на 7 сотняў арышту, яго звольнілі з працы за бел-чырвона-белую афарбоўку сваёй хаты. Спадара Анатолія пазбавілі працоўнага месца толькі за тое, што ён размаляваў сваю хату ў бел-чырвона-белыя колеры, а наш журналіст Зміцер Казакевіч сустрэўся з адважным мужчынай і паразмаўляў з ім. Вашай увазе наступны матэрыял. День добрый, Анатоль. День добрый, витаю. Скажите, коли ласка, вы недавно отсидели 7 суток. За что? Ну, спочатку я вивісив бел-червоно-білий стяг в Женівні після виборів. Ось. Ну, а неділі в листопаді розмалював хату, намалював погоню і приїхав на рад міліції, склали протокол. Але ж скажите, коли ласка, на раду міліції хтось повинен був позвонити, так, сказати? З початку лютого приходив до мене председатель совету Буханцов Леонид Игоревич. Сфотографував хату і, я так розумію, що він офіційно зробив офіційний запрос. Скажите, у чем вас обвинуватели? Это ж просто хата. Ну, хата стояла в пикете, 23-34, пункт 1. 7 суток? 7 суток, так. А ці правда тое, што пасля таго, як вы адседзелі 7 суток, вас звольнілі з працы і вы доўга вельмі працавалі да гэтага на чыгунцы, я так разумею, так? Раскажыце. Я на чыгунке працаваў 38 гадоў, маю 4 ўзнагароды. Выдатнік беларускай чыгункі і 3 степені за сумленную працу. Выклікаў кіраўнік. Ну, я іх разумею. У всіх ёсць сем'і. Ну, калі б он пачаў мяне захищаць, ну, звольнілі б яго таксама. І потым, ну, ўсё роўна не далі працаваць. Таму напісаў па згодзе бакоў. Ну, а кіраўнік, што ён вам сказаў? Чаму? Ну, на его крепко натиснули сверху. Сумуете по праце на чыгунцы зараз? Ну, конечно, 38 годов, все мое жыццё. А вы вырашылі пафарбаваць хату ў бел-чырвона-белы колер, выставілі пагоню. Яшчэ да гэтага ведалі, што гэта за сімвалы і што яны азначаюць для нашага народа? Конечно, я с 97-го года в партии БНФ, потом в партии КХП БНФ. Для меня это святые символы, символ крови Христа на плащанице. Я человек верующий, тому для меня это принципово. А коли почались уже знищення этих символов, поэтому тому я и намалевал. Намалювали ў знак солідарнасці, ў знак падтрымкі? Так, і ў протоколе позначив, что ў знак протесту. А скажите, калі ласка, вы живете зараз тут один уже цэлы тыдзень. Як да таго, што вы былі асуджаны за
бел-чырвона-белую хату і адседзелі 7 сутак. Як да гэтага паставілася ваша сям'я? У вас трое дзяцей, я так разумею. Ну, дети меня вельми подтрымливают, дети у меня добрые. Они одразу собрали консилиум, сказали: батька, мы тебя не покинем, батька, мы тебя будем подтрымливать. Тому... Скажите, калі ласка, чаго чакаць зараз? Ці казалі вам штосьці там міліцыянты, ці папярэджвалі? Чаго зараз чакаеце? Міліцыянты меня попередили, калі не зафарбуешь, зноў приедем. Я сказал, что я зафарбовывать ничего не буду, приезжайте, буду сидеть. У них одно выйти, трымать меня за кратами. Зафарбовать самим и трымать меня за кратами. Хата застанется такая, якая она есть. Все. Дзякуй вялікі. Бел-чырвона-белая хата застанецца бел-чырвонай-белай. Мы размаўлялі з гаспадаром бел-чырвона-белай хаты Анатоліем Каханчыкам у вёсцы Алёшча Полацкага района. Зміцер Казакевич, Белсад. Шановне господарство, у нашій студії тим часом з'явився гость, палітолог Павел Усов. Добрий день. Добрий день. Вось гэтая гісторыя пра чалавека, якога арыштавалі за тое, што ён размаляваў сваю ўласную хату вось у такія колеры. Пра што яна сведчыць, на вашу думку? Тут не толькі гэтая хата сведчыць пра тое, што ў нас абсалютна неадэкватная палітычная сітуацыя склалася. Па сутнасці, гэта мы ўсе назіраем на працягу 26 год, а ў асаблівасці для большасці грамадзянаў гэта стала відавочна з жніўня 2020-го і нават раней падчас выбарчай кампаніі. Ну, я лічу, што чым больш будзе такіх людзей з'яўляцца, якія прынцыпова будуць ставіцца да таго, што ўлады разгарнулі масавы тэрор, чым больш будзе такі супраціў на ўсіх узроўнях, пачынаючы ад бытавога, скончваючы нейкім грамадскім супрацівам, тым менш шансаў у сістэмы і асабіста ў Лукашенка перамагчы. Ну вось мы кажам пра палітычны тэрор, сітуацыю тэрору. Якія асноўныя прызнакі таго, што мы маем справу менавіта з тэрорам з боку дзяржавы? Я думаю, што таксама гэта ўжо відавочна не толькі для палітолагаў, але для большасці краінаў, калі фактычна праз рэпрэсіі праходзяць тысячы людзей, калі не працуе элементарныя аспекты, базісныя аспекты заканадаўства, не кажучы пра канстытуцыю, калі фабрыкуюцца справы палітычныя, нават на ўзроўні бытавых, калі за стужку проста бел-чырвона-белую ці за адзенне можна атрымаць нацыянальных колераў, можна атрымаць 7 або 15 сотняў, калі фабрыкуюцца тэрарыстычныя справы. Мы маем дачыненне са справай супраць Аўтуховіча. Усё гэта элементы, безумоўна, фактычна масавага тэрору, бо калі мы кажам пра масавы тэрор, гэта не толькі гутарка, не варта параўноўваць гэта са сталінскімі часамі. Масавы тэрор гэта азначае, што ніводны грамадзянін, нават не гледзячы на ягоныя погляды, нават калі ён адчынены там апазіцыянер ці супрацьстаіць Лукашенка, тэрор датычыць не толькі гэтых людзей, а проста нават элементарнай нелаяльнасці да сістэмы. То бок гэта азначае, што кожная асоба ў Беларусі, кожны просты грамадзянін, не толькі сем'і дарослыя, але таксама і дзеці могуць стаць ахвярамі рэпрэсіяў. Ніхто не можа адчуваць сябе ў бяспецы. Абсалютна ніхто не можа адчуваць сябе ў бяспецы. У бяспецы могуць адчуваць толькі тыя, хто гэты тэрор рэалізуе да моманту, пакуль яны знаходзяцца ва ўладзе. Ну вось якраз такі гэтую бяспеку і стабільнасць Александр Лукашенко называў адной з прычынаў свайго існавання на пасадзе кіраўніка дзяржавы, таму што я даю вам бяспеку, я даю вам стабільнасць, вы можете жыць пад мірным небам. Такі быў наратыў дзяржаўнай прапаганды ўсе гэтыя гады, а зараз як бы
гэтая бяспека знікае, што яны могуць даць узамен? Ну і ўсе гэтыя гады, 26 год, гэтая сістэма трывала толькі выключна дзякуючы рэпрэсіям і тэрору. Гэты тэрор быў заўсёды, рэпрэсіі былі заўсёды. Ну, кожныя выбары прэзідэнцкія, акрамя 2015 года, хіба скончваліся сур'ёзнымі рэпрэсіямі. Ну, гэта не датычыла, канешне, большасці грамадства, гэта датычыла якраз найбольш актыўнай часткі грамадства апазіцыі, але тэрор ён быў. Людзей катавалі, людзей збівалі, садзілі там, фабрыкавалі справы. Гэта ўсё было ў 6-м годзе, гэта было ў 10-м годзе, гэта было ў 16-м годзе падчас акцыі туніяцаў, дармаедаў. А зараз тэрор проста ахапіў, канешне, даволі шырокія слаі насельніцтва. Гэта першае. Па-другое, цалкам страчана легітымнасць Лукашенка, цалкам падарвана электаральная падтрымка, якая больш-менш была і ў 6-м, і ў 10-м годзе. Не было такога абвалу, канешне, і можна было маніпуляваць грамадскай апініяй, казаць пра тое, што вось у нас мірнае неба, я даю вам заробкі. І, канешне, памятаем і па сацыялагічных апытаннях, і проста па размовах з грамадзянамі простымі, што падтрымка для Лукашенка была. Зараз гэтай падтрымкі гэтая падтрымка збольшага адсутнічае. Мы можам казаць пра тое, што вось сталы электарат, сталая сацыяльная база у дзеячага дыктатара гэта каля 20%. Канешне, што рабіць не 80, а прынамсі 60% тых людзей, якія адчынена не падтрымліваюць гэтую сістэму, бо ёсць якая нейкая частка, якая будзе вагацца, якая не будзе нікуды лезці, але апазіцыйны электарат, электарат супраціву, вось гэтая апазіцыйная база, яна пашырылася, яна можа складаць сёння там да 40%, там можа сягаць там 50%, гэта вельмі моцная. Гэта размова пра матываваных людзей. Матываваных. А моцна матываваных можа быць нават яшчэ, можа быць трошкі менш тых людзей, якія будуць удзельнічаць у пратэстах і, не гледзячы на тэрор, нават могуць удзельнічаць у пратэстах. І утрымацца ў гэтых умовах без тэрору проста немагчыма. Таму усе гэтыя дэкларацыі, тое, што мы там неяк захавалі стабільнасць, яна разлічана толькі на тую сацыяльную базу, якую мы можам сёння акрэсліць як ебацькі. Ну вось прыхільнікі Александра Лукашэнкі і не толькі яны часам кажуць, што добра, калі ёсць заробак, стабільная пенсія. Што зараз будзе з пенсіямі, з заробкамі? Як мы ў гэтай сітуацыі, грамадзяне Беларусі, як адчуюць тое, што адбываецца ў эканамічным сэнсе? Ну, трэба, перш за ўсё, сыходзіць з таго, што заўсёды будзе такая частка насельніцтва, гэта знову там ад 15 до 20%, якія нават пры матэрыяльным недабрабыце, пагаршэнню матэрыяльнай сітуацыі, яны ўсё роўна будуць падтрымліваць Лукашенка. І збольшага гэта мы бачым, што часам гэта нават людзі не сярэдні клас, а перш за ўсё пенсіянеры, такія працоўныя, нізкага статусу. Ну і, канешне, там могуць быць чыноўнікі, якія атрымоўваюць пэўныя дывідэнды. Але збольшага гэта людзі, якія нават пры вельмі кепскай сітуацыі будуць падтрымліваць Лукашенка, і нават калі сітуацыя будзе пагаршацца, яны ўсё роўна яго будуць падтрымліваць. А якраз такі большасць на сябе адчуе, канешне, вынікі гэтага тэрору, бо тэрор гэта заўсёды вельмі дорага. Гэта дадатковыя фінансавыя затраты дзеля таго, каб, па-першае, падтрымліваць лаяльнасць сілавога апарата, на які ты абапіраешся. Гэта ўвесь час трэба, канешне, падпітваць гэты сілавы апарат. Канешне, зараз даволі шмат людзей з сілавога апарату прокуратуры, следчага камітэта, яны ўжо замараныя ў крыві, яны ўжо будуць нават падтрымліваць Лукашенка, сыходзячы з таго, што ім нічога больш не застаецца, нават калі яны будуць без штаноў хадзіць, бо яны разумеюць, што калі гэтая сістэма цалкам разваліцца, іх чакае вязніца. Альбо эміграцыя ў Расію, напрыклад. А куды ты эмігруеш у Расію? Можна там 10-20 чалавек высокапастаўленых чыноўнікаў, якія могуць знайсці там працу, як церцель дзе-небудзь у Газпроме, альбо яшчэ недзе.
Але тыя вось сярэднія пракуроры, якія засуджваюць журналістак Белсата Тутбаю, яны нікому там не будуць патрэбны. Фактычна гэта людзі, якія ставяць, ужо паставілі крыж на сваім жыцці, іх існаванне залежыць ад таго, як доўга будзе існаваць гэтая сістэма. Пакаранне так ці інакш іх чакае на працягу гэтых гадоў, праз 5 год, але альбо яны сядуць, альбо проста стануць абсалютнымі маргіналамі, нікому не патрэбнымі. Я кажу пра тых пракурораў і суддзяў, якія маюць зараз там 22-30 гадоў і засуджваюць. Гэтыя, яшчэ раз вяртаючыся, яны будуць да канца там стаяць, зубамі рваць, каб проста захаваць гэтую сістэму, бо разумеюць, што для іх гэта смерць. І ў пераносным, і ў прамым смысле, бо я думаю, што як толькі гэтая сістэма абваліцца, нас чакае ўсё ж такі ў пэўным сэнсе вось гэты канфлікт, які можа выйсці па-за межы нейкага ўтрымання, бо людзі вельмі моцна раз'юшаны і будуць патрабаваць справядлівасці, перш за ўсё, у дачыненні да тых, хто забіваў і тых, хто садзіў. Таму... Ну вось мы размаўлялі з Александром Добровольскім, дарадцам Святланы Ціхановскай, якраз такі пра гэтае расследаванне, пра апарат універсальнай юрысдыкцыі у дачыненні тых сілавікоў, якія здзяйснялі злачынствы, але ёсць сілавікі, якія не замешаныя зусім у крыві, яны могуць зараз пайсці на такую здзелку. То бок, па-першае, перайсці на бок народа, з'ехаць нават з Беларусі пакуль што, і далучыцца да той же самай ініцыятывы «Байпол», напрыклад. Як вы это ацэньваеце? Яны могуць, яны павінны зрабіць, бо ўжо той тэрмін, калі можна было прыняць рашэнне, ён прайшоў. Зараз ужо засталіся людзі, могуць быць тыя, хто так падпольна злівае інфармацыю. Я думаю, што яны могуць даказаць, нават калі сістэма гэта разваліцца, што менавіта яны бралі актыўны ўдзел у тым, каб знутры нейкім чынам разбіць апарат і зліваць інфармацыю. А што тычыцца большасці, бо тут гаворка вядзецца пра дзесяткі, сотні чалавек. Наш беларускі сілавы апарат ці апарат тэрору, ён складаецца з сотняў тысячаў, 100 тысячаў сілавікі, войска, і вось гэта ўся пенітэнцыярная сістэма, пачынаючы ад Акрэсціна, скончваючы следчым камітэтам, гэта дзесяткі тысячаў чалавек. Іх трэба чымсьці карміць. Іх трэба карміць, а тут мы кажам пра выбар, яны зрабілі свой выбар. І таму, калі ўжо зараз трэба думаць пра тое, каб ствараць нешта накшталт спецыяльнага трыбунала. Інстытут, у Польшчы гэта інстытут нацыянальнай памяці, то бок адмысловая установа, якая будзе расследаваць справы не толькі, мы можам зараз казаць пра калабарацыянізм, вось на здымках мы бачым, што робяць гэтыя людзі. Вось гэтых людзей трэба будзе ідэнтыфікаваць і трэба будзе асуджаць. І гэтым павінен заняцца спецыяльны трыбунал, які будзе працаваць з архівамі, з канкрэтнымі архівамі, хто даваў загады, хто гэтыя загады выконваў, бо гэтыя людзі працуюць, як мы бачым на здымках, яшчэ неаднакротна будзем бачыць, яны працуюць свядома. Іх ніхто не прымушаў, яны працуюць, бо яны так хочуць. Яны могуць тлумачыць, нам трэба сем'і карміць, ці будзе, то бок, ввогуле гэтая матывацыя, мы робім гэта, бо нам трэба сем'і карміць. Разумееце, якое заўгодна злачынства можна апраўдаць такім чынам. То бок, любога возьміце нацыста, вось гэта нацысты. Мы бачым, возьміце любога нацыста ў концлагеры, якія забівалі габрэяў, славянаў, цыганы, яны таксама вам скажуць, нам трэба было сем'і карміць. Так это просто яшчэ больш патрабуе жорсткага пакарання, бо ты парушаеш закон, фактычна забіваеш людзей толькі сыходзячы з адной матывацыі. Мне трэба сем'і карміць. То бок крывёй іншых разбурае, забівае людзей, ты корміш сваіх семей, што з гэтай сям'і вырасціць? Што вырасціць з гэтага дзіця, які ўскормлены крывёю сваіх суайчыннікаў? Таму я думаю, што ніякага апраўдання, ніякай палёгкі не павінна быць. Кожны, хто прычыніўся да злачынства і на сённяшні момант працягвае працаваць у гэтай сістэме, выконваючы загады, ён павінен прайсці праз справядлівы прыгавор і, калі патрэбна,
скажем, адсядзець і тым больш не займаць больш ніколі пасады ні ў сілавых структурах, ні ў судовых установах. Ну, я калісьці пісаў, што, напрыклад, каб дзяржава, якая будзе пабудаваная, дэмакратычная, не брала на сябе цяжар выплаты, скажем так, вось. Ну, канешне, кампенсацыі павінны будуць быць для тых, хто быў рэпрэсаваны, але перш за ўсё вось тыя штрафы, якія выдаюць суддзі, ці ну, абсалютна абсурдныя гэта, неважна, там 10 рублёў ці там 1000 рублёў, гэта абсурдныя прыгаворы. Вось усе гэтыя штрафы, тыя суддзі, тыя прокуроры, якія загадвалі выплачваць ці прысуджалі гэтыя штрафы, яны павінны будуць выплачваць гэтыя штрафы тым людзям, якія пацярпелі са сваіх уласных кішэняў. Нема, прадавай сваю машыну, прадавай кватэру, але мусіш выплаціць вось гэтыя 10 000, 20 000 рублёў, якія людзі плацілі за штрафы, менавіта сваёй уласнай кішэні. Канешне, дзяржава павінна будзе кампенсаваць яшчэ частку тым людзям, якія адсядзелі ні за што, там журналісты, маладыя людзі, дзяўчаты, якія былі збітыя. Дзяржава павінна, і гэта ўжо зараз павінны быць распрацаваны комплекс мераў, які будзе датычыць кампенсацыі, матэрыяльнай падтрымкі, псіхалагічнай падтрымкі для ўсіх тых людзей, якія пацярпелі ад рэпрэсіяў, магчыма, нават нейкі асабісты статус рэпрэсаванага, які дазваляе атрымоўваць павышаную пенсію, потым у будучыні там нейкія льготы мець, гэта ўсё павінна быць зараз. А тыя людзі, якія вось праводзяць гэтыя рэпрэсіі, знішчаюць, забіваюць, яны павінны паміж, акрамя таго, што кампенсаваць матэрыяльныя затраты, а другое яшчэ проста і адсядзець. Ну, спадар Павел, вось вы кажаце, што тэрор гэта заўжды дорага, што за ўсё гэта трэба плаціць, за ўсю гэтую армію, армаду удзельнікаў сілавога блоку, за ўсё гэта трэба плаціць, а адкуль браць грошы? У рэжыму Лукашэнкі не так шмат засталося рэсурсаў. Я думаю, што тут, канешне, перш за ўсё будуць браць грошы з кішэні пенсіянераў, бюджэтнікаў, настаўнікаў, лекараў. Перш за ўсё адсюль сістэма бярэ. Ну, напрыклад, скарачэнне заробкаў, так, ці ўжо неаднакротна было так і ў мінулым, што уводзіцца натуральная сістэма выплатаў заробкаў, то бок натура атрымаў на заводзе носкамі, прадукцыя, так. Альбо уводзяцца купоны, карткі, за якімі ты ідзеш і набываеш там прадукты харчавання, а потым дзяржава праз некалькі месяцаў ці праз год будзе разлічвацца з гэтымі магазинамі, склепамі, так. Гэта адзін з метадаў, так бы мовіць, пошуку ўнутраных рэзерваў. То бок, перш за ўсё, канешне, гэта на сябе адчуюць усе бюджэтнікі. Заробкі будуць скарачацца, там нават можа даходзіць до 20-30% скарачэння заробкаў, плюс могуць гэтыя заробкі выплачвацца там з адтэрміноўкай, але сродкі, перш за ўсё, тэрор тычыцца не толькі апазіцыі, тэрор заўсёды датычыць усяго грамадства, бо грамадства вымушана нават тыя, хто падтрымліваюць Лукашэнка, аплачваць гэтую сістэму тэрора. Гэта першы момант, і, безумоўна, гэта так і будзе. Другі момант, у крэдыты, якія прыйдзецца шукаць, канешне, ў Расіі, прадаючы часткі беларускай незалежнасці, элементы беларускай гаспадаркі, скажем, тыя ж велізарныя бюджэты фармуючыя прадпрыемства, пачынаючы ад Новаполоцкага нафтаперапрацоўчага заводу, скончваючы там азотам і гэтак далей. Ну, канешне, каб атрымаць крэдыт ад Расіі, чарговы трэба нейкую там вайсковую базу размесціць і здаць частку беларускага суверэнітэту, пра што, напэўна, вялася гаворка падчас апошняй сустрэчы Пуціна і Лукашэнка. Ну, уласна, кіраўнік прэс-службы Крамля Дмітрий Песков заявіў, што падчас гэтых перамоваў Пуціна і Лукашэнкі ў Сочы вось былі дамоўленасці пэўныя пра сілавую супрацу паміж не толькі міністэрствамі абароны, але і шырэй. Ну, гэта таксама, што датычыцца
датычыцца пытання незалежнасці Беларусі. Гэта датычыцца пытання незалежнасці. Адзін з асноўных аспектаў гэтай супрацы — гэта вайсковая база, пра якую Расія ўвесь час кажа, пачынаючы з 2014 году, і якая завісла ў 2016 годзе, але гэтая дамова фактычна яна ёсць, яна падпісаная Пуцінам, толькі вось трэба, каб Лукашенко яе падпісаў. Дамова Пуцінам была падпісана яшчэ ў 2015 годзе, і яе змест ён апублікаваны, і статус базы, і удзел базы, напрыклад, там ёсць пункт, не памятаю які параграф, там ясна напісана, што ў выпадку пагрозы незалежнасці Беларусі ці там стабільнасці, вайскоўцы базы, гэта гутарка вялася пра авіяцыйную базу, вайсковыя служачыя базы могуць прыняць актыўны ўдзел у тым, каб забараніць беларускі суверэнітэт ці абараніць у Беларусі ўнутраную стабільнасць. То бок, я думаю, што магчымасць удзелу вайскоўцаў расійскіх у унутранай палітыцы можа быць пашырана. Лукашенко прыйдзецца ісці на гэтыя саступкі, на гэты ультыматум, бо без расійскай падтрымкі, канешне, наўрад ці гэтая сістэма тэрору доўга праіснуе. Но з іншага боку, Расія таксама невыгадна ўвесь час падтрымліваць, гэта і для Расіі таксама будзе дорага падтрымліваць беларускую сістэму тэрора. Тым больш, што гэта вядзе да сур'ёзных ідэалагічных стратаў, яны ўжо ёсць. То бок, калі мы да выбараў бачылі, што чаканні падтрымкі з боку беларускага грамадства ад Расіі былі даволі высокія, і што статус, рэйтынг Пуціна, рэйтынг Расіі, магчымасці нейкім чынам пазітыўна паўплываць на вырашэнне крызісу былі таксама высокія, то зараз чаканні і з аднаго боку у дачыненні да Расіі зменшыліся, з другога боку пашырыўся недавер, што вельмі добра для Беларусі, дарэчы. Пашырыўся недавер і крытычныя адносіны да Пуціна і да Расіі. Я думаю, што ў дадзеным кантэксце Расія у пазітыўным сэнсе ўплывае на фарміраванне нацыянальнай свядомасці, нацыянальных арыентацый, урэшце рэшт разуменне у большай часткі беларусаў. Я спадзяюся, што Расія ніяк не з'яўляецца ні братам, ні сябрам, ні саюзнікам. Я маю на ўвазе кіраўніцтва, перш за ўсё, расійскае. Расійскі народ у пэўным сэнсе, канешне, калі пойдзе па шляху дэмакратыі ўнутранай, заўсёды можа быць нашым саюзнікам, але Расія ў дадзеным кантэксце, у тым выглядзе, якім яна існуе, яна заўсёды будзе ворагам для беларускай незалежнасці, дэмакратыі і свабоды. Я так разумею, вы маеце на ўвазе палітычную сістэму ў Расіі. Конечно. Ну вось Александр Лукашенко хіба і сам разумее, што сядзець толькі на рускім штыку у яго не атрымаецца, мусіць быць эканамічная нейкая падстава. І вось як вы ацэньваеце такі крок, што зараз замарозілі кошты на сацыяльна значныя тавары, просто вы взяли на ўзроўні 24 лютага, калі не памыляюся, забаранілі просто падвышаць кошты усім фірмам, індывідуальным прадпрымальнікам, усім, хто прадае харчы, лекі, забаранілі просто паднімаць гэтыя кошты. Навошта гэта зроблена? Гэта зроблена дзеля таго, каб не спрыяць, па-першае, пагаршэнню эканамічнай сітуацыі, сацыяльна-эканамічнага пачуцця грамадзянаў якраз такі ў перыяд магчымага працягу крызісу, бо мы ведаем, што на вясну запланаваныя ўжо і, магчыма, адбудуцца пратэсты. І якраз пагаршэнне сацыяльна-эканамічнай сітуацыі, перш за ўсё, ў рэгіёнах, бо гэта павелічэнне коштаў, яно б'е па бедных рэгіёнах, перш за ўсё, ўсход. І трэба таксама ўлічваць, што заходняя Беларусь даволі доўга жыла і утрымлівалася ад актыўнага гандлю прыгранічнага з Літвой ці Польшчай. Зараз магчымасці выездаў няма, мяжа зачынена. Нават я не кажу пра каронавірус з польскага боку, там гэтыя карантыны, але кажу пра Беларусь. Зараз немагчыма нават улада забараніла выезд. Пачак кавы з Польшчы. Улада забараніла выезд.
выезд. Конечно, гэта ўсё правакуе ўнутраную, перш за ўсё, крытычную масу незадаволенасць, а плюс да гэтага правакуе пагаршэнне эканамічнай сітуацыі. Каб просто, прынамсі, на весну, бо ніхто не ведае, як будзе рэагаваць зараз грамадства пасля прызыву выходзіць на плошчу, пасля чаканняў, бо ўсе чакаюць вясны, што вясна будзе насамрэч даволі ключовым часам у вырашэнні крызіса. І да гэтага таксама рыхтуецца сістэма. Акрамя рэпрэсіяў, акрамя тэрору, яна намагаецца нейкім чынам стабілізаваць, утрымаць, прынамсі, на больш-менш задаваляючым узроўні эканамічную складаючую. Бо калі яшчэ да палітычных чаканняў і пратэстаў дойдзе яшчэ эканамічная незадаволенасць большай часткі грамадства, сістэма гэта абрынецца. Таму яны думаюць, што вось добра, мы пачакаем прынамсі да лета. Калі пратэстаў не будзе, калі новыя групы насельніцтва не будуць падключацца да гэтых пратэстаў, калі пратэсты будуць лакалізаваны толькі ў Менску, толькі ў пэўных рэгіёнах і не будзе пратэсная прастора пашырацца, то добра, летам гэтыя кошты будуць размарожаны, бо Лукашенко, ягонае атачэнне будзе ўпэўнена ў тым, што яна цалкам кантралюе сітуацыю, што ўнутраныя рэзервы пратэсту яны вычарпаныя, што новай хвалі не будзе, што ура, мы перамаглі. І тады кошты улеткі, я думаю, кошты улетку узляцяць удвая-утрая. Ну, мы гэта, власна, праходзілі ў 2011 годзе, калі замарожвалі не толькі кошты на сацыяльна значныя тавары, але таксама была спроба замарозіць кошт долара, еўра. Ну і ў выніку палітыка Пятра Пракаповіча, кіраўніка Нацбанку, прывяла да таго, што беларускі рубель абрынуўся ў некалькі разоў. Мы памятаем, тады пачаліся маўклівыя акцыі. Менавіта яны, магчыма, памятаюць нейкі, а зараз сітуацыя зусім іншая палітычная, хаця таксама тады былі гэтыя акцыі пасля выбараў. Упершыню ў 2011 годзе былі рэгіянальныя акцыі ў рэгіёнах. Гэта за дзесяткі год не было такога, каб у буйных гарадах абласных адбываліся пратэсты. А зараз сітуацыя зусім іншая, і пагаршэнне эканамічнай сітуацыі проста можа абрынуць сістэму. Ну, я дадам толькі адну рэч, што эканамісты, з якімі мы размаўлялі, прадказваюць магчымасць таго, што будзе дэфіцыт якраз на гэтыя тавары сацыяльна значныя, на лекі. Немагчыма замарозіць кошты і не выклікаць праблемы з наяўнасцю гэтых тавараў. Шановнае гаспадарства, Павел Усаў, палітолог, у нас у гасцях. Мы дзякуем Павлу за гэтую размову і працягваем. Зараз распавядзем такую гісторыю жыхаркі Гомля Анастасія Перавозчыкова. 90 дзён арышту за фота з бел-чырвона-белым сцягам яна атрымала, і яе зараз утрымліваюць у ізалятары. 5 судоў, 3 ператрусы, прыходзілі нават да дзядулі, які ветэран вайны, яму 89 гадоў. І вось пра рэпрэсіі супраць сям'і, супраць народу гэтай дзядуля называе фашызмам. Шановнае гаспадарства, давайте поглядим. Началось с того, что сижу я, вяжу, и в балкон стучит какой-то человек в вязаной шапочке, и я была в шоке. Думала, какие-то бандиты. Говорю, вызову милицию. Они говорят, вызывайте, мы сами из милиции. И вот это был наш первый обыск. Постановление прокурора. Ищем красно-белый флаг. То есть это страшное дело, которое хранить нельзя. Перерыли все, флаг нашли один, который когда-то мы купили, нашли второй. Ну и все, в принципе, ничего не было, кроме того, что литературы у нас много по белорусской истории. И забрали, конечно, как у них принято, телефоны, компьютеры и прочее. И вот потом уже в компьютере они нашли то, что Настя кому-то сообщала, что она на протесты ходит. Вот за это ей дали первый срок Буда Кошелева. У нас же дедушка есть, она ходит его навещать. И вот в один из дней, когда она его навещала, туда пришли с обыском к бедному дедушке, тоже флаг это искали, и вот там ее как раз-таки взяли. Когда она сидела в Буда Кошелева, ко мне сюда 3-й раз пришли с обыском, но это уже было, я бы сказала, не обыск, а ператрус, по-белорусски будет лепее казать. Они перетрясли все, выворачивали наволочки, в холодильник лазили, шкафы отодвигали, после них я очень долго не могла навести порядок.
Но здесь они мне конкретно уже сказали, что мы ищем районный флаг Новобелицы. Леонидовна, отдайте. Ну, не было у нас этого флага, я уже не знала. Они уже полы хотели вскрывать и там крышу открывать. Я говорю, ну, посмотрели, там вроде как бы не тронуто, все уже пощадили это. Я через день пошла к этому Кротову, начальнику УВД, пыталась ему объяснить, что у нас флага, ну, просто нелогично, не могло быть, потому что на краю города мы живем, это неудобно. Он мне, честное слово офицера, вам даю, вот Настя выйдет из Будо-Кошелева, пусть она нам поможет найти флаг этот вот, и все, больше мы вас трогать не будем. Ну ладно, Настя вышла с Будо-Кошелева, я говорю, флаг, мол. Он говорит, не знаю. Я, говорит, старалась вообще не вникать в эту информацию, потому что меня уже задерживали, и я знала, что если что, возьмут меня первую из-за этого. И поэтому старалась ничего лишнего не знать. Ну, прошло пару дней, звонит Кротов. Пусть подойдет для разговора. Она. Я знаю эти разговоры. Взяла с собой зубную щетку. Да, она сказала, я не пойду, я устала очень, они сами приехали. Забрали ее, и где-то через час она позвонила, да, он говорит, забрали меня. Ну, тоже, скажем так, она ожидала это, но когда началось это раз за разом, 2 раза в неделю суды, еще во время моей беседы с Кротовым он говорил, что на нее есть показания по 10 эпизодам, и поэтому будем сейчас один рассмотрим 15 суток, другой рассмотрим 15 суток. Ну, я думала, что это он просто так говорит, но когда я увидела, что действительно так пошло, меня возмутило в этом, во-первых, то, что показания какие-то, доказательств же нету. Человек может ошибаться, как у нее на суде спрашивали, что вы делали 14 января? Вот вы можете вспомнить, что вы делали 14 января? Я с трудом. Из того, что другие люди присылают, она получила пока что одну открытку. Хотя я знаю, что писали больше, потому что мне сообщали, что вот я написала, получила ли, я говорю, она не получила, потому что еще 3 дня только прошло, ждите, может, через неделю получит. На мое первое письмо я получила ответ через 10 дней. А так обычно где-то через неделю получается. После пасмурных дней нас опять греет лето. Как приятно пойти погулять по проспекту. Хороши эти теплые дни, Боже правый. И вдруг черные своры они, волкодавы. Они давят обычных людей. Смех и счастье. Похвалясь бравадой своей и всевластьем. Потому что в назначенный час, в час расправы, им хозяин скомандовал «Фас, волкодавы». Дзякуй, спадарства, што застаецеся з намі. Больш за 3500 чалавек глядзіць нас у дадзеную хвіліну на нашым YouTube-канале Белсат Ньюс. Я заклікаю абавязкова ставіць лайки, пальцы дагары і, канешне, распаўсюджваць нашу трансляцыю сярод сваіх знаёмых у сацыяльных сетках, што як мага большая колькасць людзей магла прагледзець нашы матэрыялы і актуальную інфармацыю у живом эфире, протягиваем эфир. Ярослав Стешек с вами. И Виталий Бабин. 205-й день протестов супраць фальсификации выборов, супраць милицейского террора, супраць диктатуры Александра Лукашенко протягивается у Беларуси. И хотя гэтыя протесты вымушенно перешли в такую локально-партизанскую фазу. Ну, а у нас, конечно, был и застаецца один из самых близких святаў для ўсіх нас, тых, хто паважае, любіць свою родную мову. Дзень роднай мовы 21 лютага. З намі зараз на сувязі старшыня таварыства беларускай мовы, спадарня Алена Анісім. Спадарня Алена, вітаем вас. Добрый день. И ці могли б мы таксама вас с технічного пункту гледжання попросить крышечку посунуть камеру, каб скадраваць вас, спадарня Алена, у цэнтры, каб наши гледачы добра вас бачылі по магчымасці. Так, да, вот трэба зразумець, куды пасунуцца.
Яким чином? Ну, крышачку, калі можна, вось камеру, да, вот бліжэй да цэнтра. Вот так, дзякуй. Спадарня Алена, напэўна, вы чулі пра гэтае, ну, затрыманне пенсіянераў, якія чыталі беларускіх класікаў у электрычцы. Адбылося гэта адразу на некалькіх станцыях, каля Менску, Ждановічы, Менск, Паўночны. Інфармацыі дасыць пакуль не шмат, аднак адна з пенсіянерак затрыманых паведаміла, што было насення у людзей у торбах і на расаду, і кнігі беларускіх пісьменнікаў Ніла Гілевіча, Васіля Віткі, Артура Вольскага. Супрацоўнік РУ сказаў, што ўсё гэта апазіцыйная літаратура. Спытаў, чаму я цікаўлюся ёй, я сказала, што жыву ў Беларусі, чаму я не магу ёй цікавіцца. І сапраўды, спадарства і, канешне, пытанне да нашага госця, спадарня Алена, як расцэньваеце гэты выпадак? Ну, чалавечы фактор ніхто не адмяняў. І, на жаль, сярод сілавых структур сустракаюцца людзі, якія альбо ўвогуле не адсюль прыехалі, як кажуць, на Беларусь, і тут пачынаюць наводзіць нейкія парадкі, альбо гэта людзі не вельмі культурныя, не вельмі адукаваныя, і недзе нехта ім у жыцці вось зрабіў такую прышчэпку агрэсіі да ўсяго беларускага. Таму іншым нічым я растлумачыць гэта не магу. Ну, я бы хотел нагадать гледачам Белсата, что у нашем эфире уже были материалы, где мы распавядали про былых беркутаўцаў, былых працаўнікоў спецназу Віктора Януковича в Украине, якія знайшліся нечакана ў Беларусі. І не просто знайшліся, а аказалася, што ім далі грамадзянства беларускае, і яны цяпер працуюць, напрыклад, у Менскім АМАПе, вось, у тым ліку займаюць афіцэрскія пасады. Але вось вы кажаце, што гэта мог быць нейкі адзін чалавек ці нейкая група, якія адказаны за гэта затрыманне. 14 чалавек затрымалі пенсіянерак вось менавіта з нагоды таго, што яны мелі з сабой беларускія кнігі беларускіх класікаў. Гэта ж трэба цэлую спецаперацыю правесці. Ну, зразумела, што некаму вельмі муляе і хочацца, як кажуць, у мутнай вадзічцы злавіць рыбку. Гэта значыць, падчас, даруйце, усеагульнай тактыкі, агрэсіі, рэпрэсіі знаходзяцца асобныя такія аматары, хуценька зрабіць сабе пагоны, хуценька зрабіць сабе такую нейкую вельмі цёпленькую пасаду, на якой жыць безбедна. І пры гэтым, як кажуць, абсалютна ў іх няма ніякіх ні маральных прынцыпаў, няма ў іх ні такога разумення, што такое культура, што такое нацыянальная культура. Таму вось ад такіх людзей, на жаль, мы сёння не застрахаваныя. Ну, але гэта не павінна нас бянтэжыць. Нам трэба фіксаваць такія рэчы, нам трэба ведаць, хто гэта рабіў, нам трэба знайсці ўрэшце рэшт таго, хто аддаваў загад праводзіць менавіта такую аперацыю. Ну, вось вядомыя факты, калі людзей, якія размаўлялі на беларускай мове пасля затрымання, у міліцыі збівалі значна больш моцна, значна больш жорстка, просто за беларускую мову. Як вы лічыце, ці не чакае нас хваля рэпрэсіяў цяпер просто за тое, што ў людзей будзе літаратура на беларускай мове, можа дома нават, ці не чакаюць нас рэпрэсіі супраць мовы ў больш яскравым выглядзе? Безумоўна, мы не можам зразумець, што дакладна адбываецца ў галовах і сілавых людзей, структуру кіраўнікоў сілавых ведомстваў, але я б не стала бы прагназаваць, што будзе нейкі большы ціск на беларускую мову. Урэшце рэшт, мы збіраемся сабраць вось гэтыя звесткі дакладныя тых людзей, хто пацярпеў за беларускую мову. Менавіта наша арганізацыя, мы пачынаем такую працу. І пасля мы будзем аналізаваць, што стаіць за гэтым, і будзем рыхтаваць, канешне ж, нашыя такія справы. Будзем рыхтаваць позыскі, падаваць на тое, каб прыцягнулі адказных за такія дзеянні людзей.
Таму што гэта абсалютна нонсенс, дзяржаўная мова, і раптам пачынаюцца нейкія такія выбрыкі. Гэта наогул не лезе ні ў якія вароты. І з аднаго боку, падчас Дня роднай мовы ўжо нават не дні, а тыдні праходзяць, людзей нават заахвочваюць да удзелу ў беларускіх дыктоўках, а гэтыя дыктоўкі па творах беларускіх пісьменнікаў. Людзей заахвочваюць, асабліва моладзь, удзельнічаць у конкурсах на напісанне сваіх твораў, на чытанне твораў беларускіх пісьменнікаў. І раптам тут не дай ні падзея з'яўляюцца вось такія факты. Таму я лічу, што нам не трэба упадаць у паніку. Безумоўна, гэта факт непрыемны, але гэта непрыемны не толькі нам, аматарам беларускага слова, а гэта факт у першую чаргу павінен быць непрыемны для дзяржавы, як яна паводзіць сябе у дачыненні да дзяржаўнай мовы. Гарантаванае права канстытуцыйнае, яно чамусьці падпадае пад рэпрэсіі. Спадарня Алена, вось калі казаць пра нейкі пазітыў, ці можна сказаць, што таварыства беларускай мовы адчула большую цікаўнасць да беларушчыны з боку грамадзянаў вось за 2020 год і пачатак 2021. Ёсць нейкая... Запатрабаванасць на беларушчыну і беларускую мову, конечно. Так. Безумоўна, ёсць запатрабаванасць, і цяпер наша задача проста зразумець агульную, кажуць, тэндэнцыю тых трэндаў. Так, па-першае, да нас уступаюць у таварыстве беларускай мовы. Ёсць жаданне ўзмацніць арганізацыйна нашу арганізацыю. Акрамя таго, я павінна сказаць, што і асобныя дзяржаўныя структуры, яны таксама схіляюцца да таго, каб пашыраць беларускую мову. Прыклад магу прывесці нашу акадэмію навук, якая ўпершыню правяла не толькі дыктоўку ўнутры, скажем, бібліятэкі, але і таксама онлайн падключаліся з усёй Беларусі і нават з Бразіліі і іншых краін. І удзельнічалі, пісалі дыктоўку па творы Караткевіча. І я хочу сказаць, што ў нас ёсць факты таго, што беларускую мову пісаў чалавек, які не... у яго дрэнны зрок, і таму ён карыстаўся спецыяльным гэтым алфавітам, азбукай Брайля, для таго, каб пісаць беларускую дыктоўку. Таму гэта вельмі важныя факты, я лічу, яны сведчаць пра тэндэнцыю пашырэння беларускай мовы, таму што, магчыма, яны інтуітыўна адчуваюць, што беларуская мова – гэты самы важны, а на дадзены момант можа быць і самы апошні плацдарм захавання незалежнасці, ён аказваецца пад пагрозай. Спадарня Алена, вось вы кажаце пра пашырэнне арганізацыі. Начасова з'явілася думка сярод інтэрнаўтаў пра тое, што для таго, каб узмацніць, скажем так, баявы дух альбо увогуле стварыць такі беспрэцэдэнтны ў нейкім сэнсе такі выбар, то усім пратэстоўцам, якія вось выходзілі цягам лета, жніўня і восені на вуліцы Менску супраць фальсіфікацыі выбараў, варта ўступіць у таварыства беларускай мовы. Усім гэтым 200 тысячам чалавек. Як вы ставіцеся да такой прапановы? І што гэта можа значыць, да чаго можа прывесці? Калі гэтыя людзі гатовыя стаць сябрамі таварыства беларускай мовы, то мы гатовы іх прыняць, і мы гатовы ўсе разам падзяліць дзялянкі на тое, каб кожны заняў сябе. У нас ёсць шмат праблем з беларускай мовай у сферы адукацыі, у нас ёсць шмат праблем у інфармацыйных тэхналогіях і ў сферы інфармацыі. У нас ёсць шмат пытанняў і да тэлевізіі, і адным словам, куды не пайдзі, у нас усюды ёсць пытанні, якія трэба рашаць. І рашаць менавіта з улікам сучаснага развіцця грамадства і з улікам той глобалізацыі, якая ўжо зараз ёсць. Дзякую вам вялікі. Шаноўнае гаспадарства, з намі на сувязі праз відэа была Алена Анісім, старшыня таварыства беларускай мовы. Дзякую вам за гэтую размову.
Дякую вам. Тож, жыве беларуская мова, разам з тым, як мы ўжо адзначылі, пераслед пенсіянераў, іхнае затрыманне ў электрычцы пад Менскам за чытанне твораў класікаў Ніла Гілевіча, Артура Вольскага, а таксама Васіля Віткі. Аднак пенсіянераў вырашылі падтрымаць маладыя людзі, моладзь таксама бачаць у гэтым сэнс. Студэнты зладзілі эстафету у сталічным метро і чытаюць класікаў. Як гэта выглядала, глядзім ужо цяпер. Вось такі быў флэш-моб студэнтаў, якія вырашылі падтрымаць затрыманых пенсіянераў, чытаюць класіку. Калі вы, спадарства, таксама маеце намеры чытаць кнігі беларускіх аўтараў, дзе б гэта не было, нейкім чынам падтрымаць, даслайце, калі ласка, відэа ў наш тэлеграм-канал Белсат. Заахвочваю падпісвацца, хто яшчэ не там, каб сачыць за самымі апошнімі падзеямі ў Беларусі і не толькі падчас нашых жывых уключэнняў са студыі Белсат, а цягам усіх дзён ад самай раніцы да позняга вечара Белсат застаецца з вами. Ну а вы застаньцеся з намі, калі ласка. Ну, я спадарству паінфармую толькі такую кароткую рэч, што да байкоту футбольных аматараў далучыліся заўзятары «Торпеда Белаз», гэта жодзіна фан-клубу футбольнага клубу «Менск», і «Торпеда Менск». Справа ў тым, што актыўныя заўзятары клубаў найвышэйшай беларускай лігі «Дынамо Берасці», «Нёман Горадня», «Слуцак», «Батэ» Барысаўскага заявілі, што актыўныя фанацкія сектары камандаў будуць адсутнічаць і дома, і на гасцявых матчах да поўнай перамогі народу. Перадусім гэта звязана з забойствам Мікіты Крыўцова, прынамсі з такой смерцю пасля затрымання. Загадковай смерцю Мікіты Крыўцова, якога знайшлі павешаным праз некалькі дзён пасля заканчэння так званых прэзідэнцкіх выбараў. Гісторыя, якая таксама шмат каго уразіла. А мы, спадарства, працягваем сачыць за судамі. Амаль кожны дзень новыя суды і максімальна магчымыя тэрміны удзельнікам мірных акцыяў пратэстаў раздаюць беларускія суддзі. Нагадаю таксама, спадарства, яшчэ раз, што 18 лютага суддзя Фрунзенскага раёну сталіцы Наталя Бугук вынесла абвінаваўчы прысуд нашым журналісткам Кацярыне Андрэевай і Дар'і Чульцовай 2 гады калоніі агульнага рэжыму за рэпартаж з плошчы пераменаў. Судовыя рэпрэсіі растуць, а калі ж яны скончацца? Пра гэта мы запыталіся ў жыхароў сталіцы і слухаем адказы ўжо зараз. Тады, калі Лукашенко не будзе. Только тады, при единственном условии, что не будзе Лукашенко. Пакуль ён сядзіць на сваём троне, гэта будзе кожны дзень рабіцца. Надеюсь, что это случится в ближайшее время, потому что долго как бы уже нет ни сил, ни желания, и президент должен уйти. Здесь необходимо подходить к этому вопросу комплексно и разговаривать за круглым столом, садиться всем сторонам. Я считаю, что только при диалоге возможно какие-то решения. Поэтому, в принципе, надо общаться с людьми и договариваться. Все ж таки мы повинны добиться того, как с нами размаўлялі. І калі наши лідеры змогуць гэтага добиться, лёд тронецца. Гэты канвеер спыніць можна толькі адным: скінуць ненавіснага дыктатара, выйсці усім людзям Беларусі, сабрацца. Шановное спадарства, гэта было меркаванне жыхароў сталіцы. Я ад себе толькі адзначу, што за 2020 год і 2021 пачатак году значна больш людзей на вулічных апытаннях пачалі адказваць менавіта на беларускай мове. Гэта свядомы выбар
грамадзянаў Беларусі. Ну і гэта не можа не радаваць, аднак все ж такі трывожныя звесткі прыходзяць з Маладзечна. Там пад раённым цэнтрам затрымалі 20 асобаў, і спадарства гэта адбылося яшчэ напярэдадні. Затрымалі групу людзей, 20 чалавек, яны былі дастаўленыя ў Маладзечынскі РАУС. Пакуль не шмат падрабязнасцяў. Адзіна ведаем, што сярод затрыманых ёсць Буйніцкая Алеся, Галкоўскі Александр, Глінская Віталія, забрала хуткая дапамога. А таксама яшчэ шэраг асобаў, 8 чалавек, прынамсі, іх прозвішчы вядомыя. Гэта інфармацыя, якая дапаўняецца. Праваабарончы цэнтр «Вясна» сочыць за справамі, а мы ўжо зараз размаўляем з праваабаронцай з Берасці Романом Кісляком, які з намі на відэасувязі. Вітаем вас. Добрый день. Спадар Роман, вельмі шмат такіх гучных справаў адбываліся на гэтым тыдні у вашым абласным цэнтры. Якія ўражанні першапачаткова? Хацеў бы вас запытацца вось па абвінавачанаму выраку для Александра Кордзюкова. Гэта сведка забойства Геннадия Шутова, самога Геннадия Шутова. Нагадаю, спадарства таксама прызналі вінаватым у сопротивление службовой особе. Ну, общее впечатление это, конечно, что у нас вообще не осталось ни капли правосудия. В общем-то, это идет репрессивная работа вот этих инстанций, которые мы еще называем судами, но на самом деле очевидно, что эти суды не являются независимыми, они подчиняются тем указаниям, которые даются с Минска, как осуществлять, проводить, рассматривать эти дела. Ну, а что датычыць, канешне, карагода? Судзілі першую дзесятку удзельнікаў карагода 13 верасня, калі я не памыляюся, на перакрыжаванні з праспектам Машэрава ў Берасці і бульварам касманаўтаў, і гэта толькі першая партыя тых, каго судзілі, далі хатнюю хімію альбо простую хімію. Ці ў гэтым дзеянні хоць нейкая там угледжваецца злачынная дзейнасць людзей, таму што паведамлялася, што праз гэты карагод спыніўся рух грамадскага транспарту, гарадскія маршруткі, увага, ажно перасталі хадзіць цэлых 5 хвілін. Ну, действительно, транспорт не ходил, это вот время недолгое, но, на мой взгляд, здесь не было нарушения общественного порядка. И этот процесс тоже показывает, каким образом вот власти реагируют. Любые протесты, используя репрессивное уголовное законодательство, власти прессуют людей. Действительно, вот были осуждены первая десятка, на очереди следующие уголовные дела, они разбиты по 10 человек. Это будет примерно 6 таких процессов. Очень активно сейчас идет деятельность органов следствия, уголовного розыска, которые ищут, находят и привлекают к ответственности, возбуждают дела и начинают производство по различным поводам. Будь то там граффити протестные, будь то такие походы людей. Любые возможности власти используют, законодательство позволяет. Еще в начале 2000-х оно было изменено в ту сторону, что вот любые такие действия людей, они, в общем-то, подпадают, практически почти все подпадают под уголовное преследование. Таксама, спадар Роман, ёсць сведчанні пра тое, што працягваецца ціск на берасцейскую актывістку Паліну Шэрэнду-Панасюк. Як вядома, яна ўжо шмат тыдняў утрымліваецца ў СІЗА. Справа ў крымінальнай справе, якую супраць яе завялі, аднак зараз стала вядома, ейны муж Андрэй распавёў, што Паліну выслалі ў лякарню ў Навінкі. Ці можам сцвярджаць, што тут задзейнічана яшчэ і карная псіхіятрыя ў дзеянні з боку уладаў?
Ну, в практике есть рассмотрение уголовных дел, когда людей направляют, этапируют, переводят в психиатрическую такую лечебницу для того, чтобы провести либо психиатрическую, либо комплексную психолого-психиатрическую экспертизу. Это, ну, пока что я не могу говорить о том, что это будет использовано как вот именно карная психиатрия. Такая практика есть по тяжким обвинениям. Ну, те дела, которые я вел когда-то, людей переводили действительно, и чтобы провести, чтобы, ну, чтобы было удобно экспертам, чтобы они не приезжали, допустим, в Брест и не сидели в СИЗО. Такая практика существует. Как будет дальше? Дело в том, что мы мало что знаем о деле Полины Шаренда-Панасюк, адвокатов подписка о неразглашении. Мало что известно. И, ну, к сожалению, возможно, мы только в судебном заседании узнаем подробности, что ей предъявляют, какие претензии у властей именно к ним в рамках права. Больш за тое, мы ведаем, што сама Паліна адмовілася даваць нейкія сведчанні супраць сябе і супрацоўнічаць, канешне, са следствам, бо лічыць следчыя органы нелегітымнымі. Разам з тым, Ярославу, напэўна, ёсць таксама што дадаць, спадар Роман? Я б хацеў толькі дадаць, што мы ведаем Берасце, менавіта з таго боку, што нязломныя берасцейцы выходзяць некалькі гадоў. Кожную нядзелю выходзілі на пратэст супраць пабудовы акумулятарнага заводу, і спадарства таксама бачыла кадры з гэтых пратэстаў. Вось, спадар Роман, вы займаліся ў тым ліку прававой абаронай людзей, супраць якіх былі накіраваныя рэпрэсіі у папярэднія часы. Як можна ацаніць дзейнасць берасцейскай міліцыі, судоў, пракурораў менавіта адносна актывістаў? Ці стала яна больш жорсткай? Ну, действительно, вот в августе, в сентябре мы наблюдали такую ситуацию, когда людей задерживали, и когда узнавали, что они, ну, так называемые аккумуляторщики, которые были в протесте против аккумуляторного завода, руководство милиции говорило: а раз вот это вы аккумуляторщики, вы получите по максимуму 15 суток. В общем-то, ну, власти, конечно, действия ужесточились. Можно сказать, что, ну, вот протест против аккумуляторного завода, мы еще тогда обсуждали, он находился в режиме такой лайт. Если были репрессии, то они, ну, были относительно мягкими, и, по крайней мере, люди имели возможность ходить и высказываться. Сейчас такой возможности нет. Любое появление на площади, конечно, это будет задержание и преследование, как минимум в административном порядке по статье 23.3.4, а может и по другим статьям. Спадар Роман, вось выданне «Наша Ніва» акурат падлічыла колькасць фігурантаў палітычных спраў па месцы іх жыхарства. І Берасцейская вобласць, на жаль, лідаруе ў гэтым спісе аж на 183 палітычна матываванай справе. Да прыкладу, у Віцебскай вобласці такіх справаў 33 налічваецца, у Гомельскай 70, у Гарадзінскай 112, у горадзе Менску 312 і у Магілёўскай вобласці усяго, ну, калі можна так сказаць, усяго 24 палітычна матываваных справы. Ці можаце вы тут бачыць нейкую прычыну ў тым, што Берасцейшчына лідаруе вось па колькасці такіх справ? На ваш погляд, у чым можа быць прычына? Ну, причина, прежде всего, активности людей, у которых наболело множество, в регионе множество проблем. Вот одна из них, вы говорили, строительство аккумуляторного завода. Власти до сих пор нас не слышат. И не был проведен референдум. Мы сейчас пытаемся запустить эту процедуру. Власти не слышат людей по различным поводам. Конечно, люди разозлились. И вот в августовские дни и последующим активно участвовали в протесте. Очень много было действий таких, как мы называем, партизанские, такие, значит, ну, там и граффити, и, значит, вдоль дорог такие пикеты, но власти также очень активно реагировали, ловили этих людей, и многие из них сейчас привлекаются к уголовной ответственности.
На жаль, такие реальности, и мы, конечно же, будем сачыць за справами, гучными политическими справами и надалей заставаць Белсатам. А з нами был на сувязі праваабаронца з Берасці Роман Кісляк. Дякую вам вялікі за гэтую размову и за то, что вы робіце и сочыце за гэтымі працэсамі. Спадарства, разом з тым, нагадаю, на гэтым тыдні ў Берасці быў вынесены прысуд у справе Геннадия Шутова. Самого загінулага Геннадия Шутова признали виноватым у супраціўленні службовай асобе, а вось ягонаму сябру, які быў сведкам забойства Геннадия, Александру Кардюкову, прысудзілі ажно 10 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму за нібыта замах на забойства аднаго з вайскоўцаў, якія тады патрулявалі спадарства Берасцейскія вуліцы. Давайте послухаем меркаванне з гэтага судилища и позднее вернемся, каб протягнуть наш эфир. Я не ожидала услышать такое обвинение. То, что это подтвердится, как запросили 10 лет. Как бы я приезжала сюда с надеждой на то, что все-таки все будет хорошо и ничего не будет доказано, потому что по факту ничего нет. А все равно ничего не вышло. Не учтены были свидетели. Также это видеокамеры. Также в словах путаются. Голицын и Гаврилов очень сильно путаются в словах. Есть какие-то схемы, которые просто все должны выполнять. Те, кто их выполняют. Все. А страдали просто невинные люди. Данный, в общем-то, процесс призван, очевидно, был защитить вот этих военнослужащих от справедливого суда. Я считаю, что суд должен быть над ними. Их должны судить, в том числе и за убийство Геннадия Шутова и покушение на убийство Александра Кардюкова. И за превышение своих должностных полномочий. Спадарства, гэта было Берасці справа Геннадия Шутова. Нагадаю, что 10 гадоў узмоцненага рэжыму вынеслі у суде Берасцейскага району паседжання, якое адбывалася на гэтым тыдні. 10 гадоў узмоцненага рэжыму для сведкі забойства Геннадия Шутова Александра Кардюкова. Ну а мы пераносимся ў сталіцу. З намі на сувязі журналістка Маша Арцыбашева. Маша, вітаю, калі ласка, магчыма, апошнія падрабязнасці, што сёння адбывалася ў сталіцы. Цікавага табе слова, калі ласка. Так, добрый день, поважаная студия. На жаль, як мы бачимо, за апошнія дні не ведаюць, што гэта так паўплывала на людзей, але выхадаў стало значна менш. Правда, з актыўнасцю мы ўсё яшчэ можам назіраць на вокнах праявы пратэсту, назовем гэта так, гэта і нейкія подделки прилепленные, да нават просто кавалки папераў белых и чырвоных колераў, якія прилеплены да шкла, да вокнаў у пад'ездах, каб цяпер мы ведаем, так, што людзям даюцца адміністрацыйныя некія арышты ў тым ліку і штрафы за тое, што чырвона-белыя не толькі сцягі, а нават просто і папера вісіць на вокнах. Таму цяпер гэта вывешваецца на агульныя гаўбцы. Праўда, сустракаюцца тыя суседзі, самі суседзі, жыхары гэтых пад'ездаў, якія ходзяць яшчэ зрываюць гэтыя ж самыя чырвона-белыя сцягі з вокнаў. Ну, а так, наконт выхадаў, на жаль, сёння нічога не адбылося. Можна было назіраць па дварах у той же Курасоўшчыне, Сыналіва, як і учора, дарэчы, можна было назіраць ціхароў, гэтай машыны, і путнікі стаялі, чакалі людзей, якія, магчыма, могуць выйсці на прагулку. Таму было вырашана сёння паберагчыся, пасцерагчыся і, можа быць, думаць нешта на сам тыдзень, на будні дні, калі будзе больш бяспечна. Ну, цяпер катаюся па горадзе, таксама, на жаль, праяваў нейкай актыўнасці я не бачу. Ну, неяк такім чынам на дадзены момант. Дякую вялікі. З намі на сувязі была Маша Арцыбашева. І зараз, шановне господарство, мы нагадаем таксама, у якіх умовах даводзіцца працаваць незалежным журналістам. У аўторак адбылося трэцяе паседжанне ў судзе над журналісткай порталу Тутбай Кацярынай Барысевіч і над доктарам Артёмам Сарокіным. Іх вінавацяць у раскрыцці медычнай таямніцы пра стан забітага
Романа Бондаренкі. Паседжанне праходзіць у закрытым рэжыме. Усе сведкі пад падпіскай аб неразгалошванні. І, шановнае гаспадарства, дадзім слова Марыне Золатавай, галоўнаму рэдактару парталу «Тутбай». Я давала показания сегодня и давала показания сестра двоюродная Романа Бондаренкі. Вось. Ну, настрою Каці бадзёры, як і заўсёды. Выглядае яна цудоўна. Сёння была яна ў чырвоным пінжаку. Вось. Наша прыгажуня Каці. Калі мы б думалі пра тое, што мы живем у правовой дзяржаве і суд у нас справядлівы, то гэтай справы ўвогуле б не было. І нават калі б яна раптам узнікла, то зразумела, што прысуд быў апраўдальны. Але цяпер вельмі цяжка сказаць, як будуць развівацца падзеі, хаця зразумела, што ніякіх падстаў для абвінавачання тут увогуле няма, таму што у маці Романа Бондаренкі, у яго родных ніякіх прэтэнзій ні да Каці, ні да доктара няма. Такім выглядаў інфармацыйны тыдзень на Белсаце, і ў Беларусі нашы журналісты, нягледзячы на пераслед, як і нашы калегі з іншых медыяў, у тым ліку з Тутбаю, працягваюць сачыць за тым, што адбываецца ў нашай краіне, як развіваюцца падзеі, і 205 дзён беларусы супраціўляюцца гвалту і той несправядлівасці, якая развярнулася на вуліцах наших гарадоў пасля так званых выбараў 9 жніўня. Александр Лукашенко нібыта пачувае сябе упэўненым, хаця насамрэч нікуды пратэсныя настроі не сышлі. Я думаю, што Ярослав са мной пагодзіцца. Так, у гэтым сэнсе і палітолагі, і іншыя адмыслоўцы кажуць, што пратэсныя настроі толькі ўзмацніліся. Знізілася пратэсная актыўнасць, але толькі пад гэтым прэсінгам, пад гэтымі рэпрэсіямі з боку сілавікоў. Без іх мы бачылі бы прыкладна такую ж карціну, як гэта было ў жніўні. І сапраўды выражаем вялізныя словы падзякі, і, напэўна, мы ўсе ганарымся тымі людзьмі, якія, нягледзячы на такую хвалю рэпрэсію, пагрозу крымінальнага пераследу, працягваюць выходзіць у сваіх дварах, ладзяць акцыі падтрымання, у тым ліку нашых журналістаў, журналісткі Тутбай Кацярыны Барысевіч, якая так любіць кветкі, гаспадарства, напэўна, калі бачылі ў сталіцы і ў іншых гарадах кветкі з чорнай ізалентай, гэта акурат нагад пра тую забарону уладаў на свабоду слова для нашых журналістаў. І, канешне, многія дзякуюць і Белсату, і Тутбай, усім незалежным медыям, якія працягваюць асвятляць, нягледзячы на такі беспрэцэдэнтны ціск, і падаваць вам самую актуальную інфармацыю кожны дзень. Мы працуем для вас і толькі дзеля вас. Таму дзякуй вялікі нашым гледачам, якія застаюцца ўсе гэтыя дні з намі. Сёння для вас у студыі працаваў Віталь Бабін і Ярослав Сешак. Дзякуем вялікі. І яшчэ раз хочам гаспадарству нагадаць, што нашы журналісткі адважныя Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, якія з 15 лістапада знаходзяцца за кратамі, былі асуджаныя 18 лютага да 2 гадоў калоніі агульнага рэжыму за выкананне сваіх прафесійных абавязкаў. Калі ласка, гаспадарства, памятайце пра іх і па магчымасці, канешне ж, спрабуйце іх падтрымаць, як і ўсе мы, пішыце, дасылайце лісты. Пакуль дзеўчыны, наколькі я ведаю, знаходзяцца ў СІЗА на вуліцы Владарскага, неўзабаве яны будуць этапаваны, мы будзем паведамляць абавязкова, дзе яны знаходзяцца. Мы з вамі развітваемся, і напрыканцы нашага выдання матэрыял пра нашых дзеўчын. Будьце здаровыя і беражыце сябе. Мы ведаем, што нашыя журналісткі сумленна выконвалі свае прафесійныя абавязкі. Кацярына — чалавек, які не здольны, в прынцыпе, здзейсніць нейкае правапарушэнне, тым больш злачынства. Хорошо. Якая атмосфера в зале, да. Атмосфера хорошая. Добрым настроем за собой.
Яна усміхаецца, у яе вочы гараць, яна добра выглядае. Заказны палітычны працэс, таму ў мяне няма спадзеву, што нехта з 1100 суддзей, які ёсць сёння ў Беларусі, яны маюць маральнае права называцца суддзёй. Калі ў адной частцы вёскі ляжыць асфальт, то тут застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Страх пройшов, виходжу на кожний марш. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу, бо сюды свяцілі сваім святлом, нейкім пражэктарам і запускалі неаднаразова дрон. Катю і Дашу выкралі наўпрост з працоўнага месца. Трымайцеся і як мага хутчэй выходзьце на волю.